Добрый вечер. Пришло нормально? Добрый вечер. Сегодня посидим парыжым кораблёў. У нас усё яшчэ не... Да, халеры выдаваць гэта доўга. Наступны дзень. Жадаюць нам прадуктыўнага дня. Я вельмі удзячны вам за гэта. Ці можем мы нешта палепшыць? Давайте стыкераў, што ли, налепім на нашу... на наш інструмент. У мяне ўжо налепачкі ёсць. Катер. Можна іх зняць, як іх здымаць? І вось так я абіраю, зразумеў. Назад. Так, просто прыбраць стыкера. Прыбраць. Можна паказаць толькі тыя стыкеры, якія ў мяне ёсць. О, ось гэта. Давай яго разместим. Чаму ён? Ён начасова адзначаны, быццам бы. Ён мне ўсё яшчэ недаступны, добра. Нешта я не бачу. Вось іншыя стыкеры. Бачу, ёсць. Стыкеры можна апгрейдзіць? І голографічныя? Блін! Чмурэць, бярэм абавязкова. Размясціць яго, у нас быў не голографічны. Давайте яго, можа, бліжэй размесцім вось у гэтую частку. Вось сюды. Так, што у нас ёсць? Нейкі... Гэта прывіда у нас няма. Розныя караблі. Таксама не адчынена. Лінкс. Бяспека ў трэцюю чаргу. Цудоўна. Давайте на галоўную частку. Не, давайте, она будзе полностью закрываць мне перагрэў майго катера. Не падыдзе. Давайте яшчэ вось гэту. Можна вось гэту праапгрейд. Давайте яе налепачку. Апгрейд ёсць. Размясціць. Вось сюды налепачка пойдзем. Прыгожа. Трэба яшчэ на іншую. Вось на гэтую наляпіць што-небудзь. Нанакарбон. Давайте вось гэтую голографічную таксама. Чаму? Я не магу. Таму што я ўжо на тым размясціў. Мне наліпачак абмежаваная колькасць. Няхай гэтая будзе. Алюмініум. Ось. Ну, прыгажосць. Падыдзе. Нашы прадметы. Паляпшэнні. Не той, каб шмат можам сабе дазволіць, у нас вельмі абмежавана. Кулдаун не трэба. Выбухоўка. Вось давайте, што мне на яе патрэбна. 120 пунктаў. Ліцэнзія на выбухоўку. Давайте будзем набіраць грошы. Ну, нашыя пункты на паляпшэнне вось на яе. Я жадаю сабе выбухоўку, бо я ўжо бачыў кавалкі, якія проста так не разрэзаць. Я так разумею, я толькі выбухоўкай гэтай і... Ну, рызак уже не павінны прабіваць. Дыстанцыя. Не вельмі ўпэўнены. Вітанкі, мы ўсё яшчэ не агуркі, Калі ёсць жаданне агуркоў, у наступны раз будуць агуркі абавязкова. Я сам не супраць. Так, у нас... мы зараз упрыгожваннем займаемся. Што у нас увогуле ёсць? Новенькія нейкія постэры з'явіліся, але зайцатрусы наша галоўная. Добра. Ну што, паехалі тады? Запускаем нашу смену. Карабель у нас ёсць недарэзаны. Яшчэ. У яго большая частка карабля яшчэ засталася. Давайте яго працягнем.
Мне падаецца, вось на ім я якраз такі не змог адрэзаць вось гэтыя кавалкі. Я мяркую, што зайцатрусы кіраўніцтва карпорацыі. Так. У любой гульне, у якой ёсць зайцатрусы, нешта ідзе не так. Абавязкова. Хтосьці загінае, хтосьці кагосьці занадта выкарыстоўвае, карпорацыі нейкія злобныя, альбо проста апакаліпсіс. У любой гульне. Прыглядзіцеся. Калі там ёсць зайцатрусы, будзе абавязкова нешта. Альбо гэта ферма. Другі варыянт. Так. Давайте, план такі. Бярем, блокіратары гэтыя зносім, вось у гэтых частках двух. І гэтыя паліўныя бакі потым закидываем. Куды яны потым ідуць? На баржу вось туды ўніз. Добра, вось туды адправім. Ці скуры знікаюць. У зялёным дарку увогуле ж апакаліпсіс здарыўся, так што... Ну... Що зайцатрусы? Так, адрэзалі. Яна павінна ўжо паддавацца трошкі. Я, ў прынцыпе, магу і так яе пацягнуць, бо яна накланіўся карабель. Нахіліўся. Ідэальна, пайшло. Складаней будзе з гэтым, бо трошкі, бачце, сам карабель мне перашкаджае яго туды адправіць. Давайте адрэжам. Потым вырашым. Якая ж цудоўная гульня. Так, давайте отправим вось туды, уверх, причепим зверху. Мне падаецца, тиховатая она будет зараз. Мне тихо, зараз гульня, калі мне тихо, то звычайна гэта такое сабе. Я трошки подвышу сабе і яшчэ і вам. Есть. Пайшло, павінна зараз... Ой, не тое. Як ты іх адмяніць усе? Ёсць. Полетела на баржу. Так, заднюю частку мы збольшага разабралі, я так гляджу, так? У нас толькі пярэдняя не падразобраная. Хутчэй за ўсё, з-за таго, што яна самая дарагая, таму мы яе пачалі і перад разбіраць. Перадам будзе складана. У нас есть складанасць у тым, што вось гэтае кола велізарнае, мы яго ніяк не раздзелім. Таму што ўсе кропкі, яны, па-мойму, я іх не магу разразаць. Не хапае моцы. Ну так, вось гэтае... Толькі само вялікае кола можна адчапіць. Зараз будзем прыдумваць, як яго прыбраць. А гэта здаравенныя рухавікі такія, колавыя, ну, перадняй частцы карабля. Адкуль у космасе гукі, гэта рэплікатар гукаў. У нас нават гэта як асабістая тэхналогія. То бок ён карацей па тыпу нейкім спецыяльна сачыць за вібрацыямі на аб'ектах, з якім мы ўзаемадзейнічаем. Вось, ну, па тыпу візуальна сачыць за вібрацыямі і дае нам інфармацыю і перастварае па новай гукі. Ну, па тыпу, то бок гука насамрэч не, але вось лазерам нейкім можна прасачыць нейкую вібрацыю і сфармуляваць, што гэта вось такі-то гук, і потым яго рэсінтэзіраваць у нас у галаве. Ну, у шляме. Так што не, гульня об гэтым падумала. Не ўсе гульні думаюць, большасць не думае. Але гэта канкрэтна гэтым задалася пытаннем. Больш за тое, гэтую тэхналогію можна паляпшаць. То бок, дзякуючы ёй мы можам разумець, ці ёсць ціск унутры карабля, і там яшчэ нейкія дадатковыя рэчы. То бок гэта як частка сканера яшчэ. Калі мы адрэзалі вось тут, праблема ў тым, што я... Ну і што я з гэтым зраблю зараз? Ну адрэзаў я, а далей? У меня есть пытанне до того, як мы будем зараз это коло здымаць. Вось, я адчапіў вось гэтую частку. Не, глядзіце, зараз яно ўсё здымецца, нягледзячы на гэтае ўзмацненне. Ну, блин, трэба яго прычапіць кудысьці, оно здаравеннае.
Твою эмоцию мне силы не хопить. Она шматтонная рэч. Так, треба причапляць. Альбо я буду дзяўбацца доўга. Но яна нават не рухаецца. Альбо я яшчэ нешта не пралічыў. Мне падаецца, яна просто да халеры важыць. Так, яна тут адчэплена. Тэарэтычна, калі я прычапіць вось просто дзесьці штосьці зверху, вось так, напрыклад, яна павінна пайсці. Пойдзе? Во, ачапіўся цэлы кавалак з панелью. Ёсць, ідзе. Добра, ніжнюю тады частку. Яна павінна ў любым выпадку на баржу адпраўляцца, таму ніякай праблемы няма. Я там ніжнюю адрэзаў. Не адрэзаў яшчэ. Планы на наступны тыдзень. У нас скончыўся Pentiment. Ён даволі доўгая гульня. Шчыра, я думаў, што яна будзе карацей. Вось, ну і яшчэ справа тым, як я праходжу гульні. І наверх яшчэ накладваць тое, што мне патрэбна перакладаць, гэта займае яшчэ пэўную частку часу. Вось, таму яна была даўжэй, чым магла бы быць. Так. Ага, яна пакрасе, там усё яшчэ цягнецца. Вельмі павольна ідзе. Вось, з нескончанага у нас ёсць яшчэ Tactical Bridge Wizards, які няблага было бы скончыць, бо па адчуваннях там таксама, ну, як гульня паказвае, там не шмат засталося. Але гэта можа заняць яшчэ пару 2-3 стрымы. Вось, і не заўсёды ёсць на тое жаданне. Так, у мяне ж да рызака новыя налепачкі ёсць. Давайте пад святлом паглядзім. У мяне там 2 галаграфічныя налепачкі. Ну, прыгоженькія якія. Бачыце, у мяне зараз налепка лапа на рызаке. Галаграфічная. Добра. Дык вось, план такі. Праходзіць далей 15 хвілін. Так. Там усяго 15 хвілін, амаль прайшлі. Але я думаю, што гэтыя 15 хвілін расцягнуцца на пару стрымоў. І калі яна трошкі... Я бы, можа, калі б, ну, гуляў самастойна і хутка праходзіў бы, то яно бы не настолькі падстаміла яна мяне, што калі так... І, скажем так, не... Хочацца яе прайсці, і яна цікавая, прыемная. Адзінае, што я ўжо па тыпу яе нагуляўся. Вось, калі так сфармаваць ідэю. Вось. Добра, вось гэта у нас ужо адчапілася, добра. Я яе ў любым выпадку прайду, але не жадаю... Тут пытанне, ну, можна паспрабаваць прайсці яе як мага хутчэй, такі варыянт. О, там частка для працэсара толькі. Я зразумеў. Бачыце, чырвоным мне адзначана, што вось гэты кавалак, ён быў прызначаны для працэсара. Я магу яго адчапіць? Мне ж не хопіць. Так, я хутчэй за ўсё не разрэжу гэты кавалак, бо ён узмацнёны. Так, эту кропку не разрэзаць, а на 3-го ўзроўня, я не ўпэўнены, мне хутчэй за ўсё выбухоўка для гэтага патрэбна. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены. Вось. Таму мы пройдзем хутчэй за ўсё. А як мінімум адзін стрым будзе па Tactical Bridge Wizards на наступным тыдню, а потым ёсць пытанне, што пагуляць. У мяне ёсць гульня, я жадаў Silent Hill другі прайсці. Але я зараз ужо не ўпэўнены. Я вельмі жадаю яго ўсё яшчэ прайсці, але вось не ведаю, ці варта зараз. Можа, варта нешта іншае. Гэта ўсё пакуль адкрытае пытанне, яшчэ не вырашанае. Я дакладна жадаю паглядзець дэмку Рефантазіо Метафор. Гэта ад Атлуса, ад стваральнікаў персона гульня. Шчыра скажу, трэця персона, ну, каб просто падтрымаць, я думаю, што некаторым не вельмі хочацца глядзець яшчэ одну персону. Я скажу, што 5-я персона мне значна больш спадабалася, чым 3-я. І зараз вось ужо ў рэтраспектыве, калі я, ну, некаторы час пачакаў яшчэ, прайшло меркаванне, якае стварыў, то я скажу, што 5-я персона значна лепей, чым 3-я. 3-я вельмі грандовая і зацягнутая месцамі. Просто штучна зацягнутая. Яна ўжо маральна трошкі падсастарэла. Вось, нягледзячы на тое, што яны трошкі спрасцілі некаторыя моманты, зрабілі больш зручнымі, але гэта ўсё роўна гульня бачна, што з нулявых.
Вельмі з нулявых. Так, а ці нешта, што ты плануеш на гэтым распродажы набыць? Гэта складанае пытанне. Я спрабую зараз наадварот прытрымліваць грошы і проста как 5 хвілінаў мне засталося. Я спрабую прытрымаць грошы зараз і не набываць. Ну, па тыпу, калі я 100% не ўпэўненая. Вось што я жадаю гэтага, то у прынцыпе у мяне ёсць пара гульняў мелкіх, якія, ну, у мяне ёсць лонгліст, ёсць некаторыя гульні, якія хацелася б, але вось на шкада у віш-лісце канкрэтна на Steam нічога гэткага не завалялася па тыпу тое, што я 100% набуду. Яшчэ, я б не падаецца, я учора яго пераглядаў, нічога такога на высокім скідоне, ну, каб 50% як мінімум было, ну, такога няма. З таго, што вельмі хочацца. Ось. У асноўным яно чамусьці без зніжак. Што на здзіўленне. Так, у нас ёсць гэтыя рухавікі. Я вось думаю, зараз нам з-за нашага абмежавання, што мы не можам зараз рэзаць некаторыя злучэнні, нам прыйдзецца нешта эксперыментаваць, мне падаецца. Вось, бо не ўсе кавалкі я магу забраць. Так, вось гэта пойдзе на баржу. Паліва скончваецца пакрыху. Давайте набудзем. Актываваць. Паліва. Вось яно. І паветра яшчэ няхай будзе. Вось, таму зараз, ну, учора, сёння гуляюся ў тыя гульні, якія, напрыклад, не патрабуюць чагосьці такога... наконт таго, што пагуляць, у мяне ёсць думка. Два тыпа стрымоў, якія... Адзін з іх усё я ніяк не рэалізую, гэта стрымы пры падрыхтоўцы для ДНД. Я час часа рыхтую па навыходных гульню, якая будзе, ну, на наступныя выходныя, альбо на гэтыя жа выходныя я рыхтую. І гэта не самы супер цікавы працэс, але можа камусьці ён можа быць цікавым. Праблема з ім, што нягледзячы на тое, што мне хочацца, я баюся, што ў выніку падрыхтоўка да гульні, якая павінна была заняць па тыпу, ну, 2 гадзіны, ось, яна ў выніку расцягнецца на 4-5 гадзін, і ў выніку можа быць не настолькі карысна і эфектыўна, як хацелася, потому што ўсё ж такі на стрыме яшчэ ўвага трошкі, ну, разлятаецца ў розныя бакі. Ось гэтая штука, паляцеў працэсар. Паглядзім, што яна зачэпіць проста. Это адзін з тыпаў стрымоў, які я думаў зладзіць. І так да рэалізацыі пакуль не дайшло. Бо для гэтага яшчэ патрэбна спецыяльна з гульнямі ўжо я ведаю, як, ну, ўсё засетапіць, як падрыхтаваць, каб усё вам і добра было відна, бачна, і каб праблемаў не было тэхнічных. А там свая асабістая гісторыя трошкі. Трэба думаць, таму што я выкарыстоўваю розныя прылады і розныя рэчы. Некаторыя з рэчаў трэба глядзець, каб яны на стрым наадварот не траплялі, бо там можа канфідэнцыяльная інфармацыя, якая вось такі, досыць над кім задумваюся. Гляджу свой спіс і разумею, што ці я ўжо набыла, ці зніжка недастаткова. Так, вось прыкладна такі ж малюнак і ў мяне. Ось. Гэта цікава, я думаю, што асабістасці, якія хітрыкі розныя выкарыстоўваю я, ну, я ўжо, мне складана сказаць, колькі год я ДНД важу. 6, 7, больш. Да халеры гадоў. І у мяне з'явілася шмат хітрыкаў такіх, якія ў розных людзей падглядзеў у інтэрнэце, навучыўся. Увогуле гэта нават не пра саму гульню, гэта пра стварэнне гісторыі для гульні. Вось. І гэта мне падаецца можа быць цікава людзям, якія, ну, цікавяцца тэмай ДНД, альбо нават увогуле настольных гульняў, альбо ўвогуле апавяданнях. Ну, то бок, як будаваць апавяданне у сітуацыі, калі ты не можаш сказаць, што дакладна адбудзецца заўтра. Ну, па тыпу, як пойдзе гульня, таму што гульню прадказаць гэта не кніга. Гэта падзеі, якія прыходзіцца вельмі шмат адаптавацца і імправізаваць. У сваім сэнсе даволі цікавая рэч. Вось. Такая штука. І другі стрымы, гэта літаральна моя апошняя рэч, якой я займаюся. Гэта часовая, я дакладна не буду гэта, ну, зараз проста выпадак такі. Я думаў пастрыміць World of Warcraft, класіку, скончыліся нашыя, класіку ў рэжыме гэтага самага, у рэжыме хардкора. Хардкор гэта
Оп, рухавік пашкоджаны. У сэнсе рухавік пашкоджаны. Так. Кончваецца яшчэ і смена. Давайте-ка вяровачкі набылі. Вось. Ёсць. І атрымліваецца, вось, і там рухавік. Ну, там сказала, што рухавік пашкоджаны. Толькі я не разумею, які рухавік. Можа быць, гэта мой рухавік у касцюме. Таму што касцюм па-крыху, ён, калі яго не рамантаваць, ён прыходзіць у непрацоўны стан. І прыходзіцца, ну, можа выходзіць са строю нешта. Вось, дык вось, класіка WoW хардкор, бо я уже гуляю, і літаральна учора у мяне памёр адзін з персонажаў. Хардкор, як у WoW класічным працуе. У вас ёсць толькі адно жыццё, і вы гуляеце все то же самае World of Warcraft, хто не знаёмы. Калі паміраеш, за аднім правілам, калі паміраеш, гэта канец персонажа. Вы пачынаеце новага, калі жадаеце ствараць колькі заўгодна персонажаў, але калі персонаж памёр, ён памёр. Адна смерць. Там, вітаю, стейбл каотик. Там рандом вырашае. Я трохі, мне падаецца, за 6-7 год вызначыў. Так, там вырашаю рандом. Але, як гэму прыходзіцца, як там, хто кіруе гульнёй і сюжэтам, прыходзіцца улічваць, ну, трошкі незвычайна будаваць гісторыі, каб гісторыя працягвалася, ну, мела сэнс. Альбо ты мог бы быць падрыхтаваны да таго, што куды могуць пайсці персанажы, таму што персанажы могуць абраць пайсці не па сюжэце, і як да такога рыхтавацца, таму што ты не можаш падрыхтаваць усе магчымыя варыянты, ніхто не можа. Трэба прыдумаць так, каб у цябе былі кавалкі будаўнічыя матэрыялы, скажем так, для тваёй гісторыі, з якіх ты будзеш потым на літаральнай сесіі ўжо эксперыментаваць і збіраць гэтыя гісторыі. У гэтым і цікавостка. На легенды из Инвальда проводится 10 тысяч. Дякую вялікі. Ось. Гэта дзве рэчы, якія я жадаю парабіць. Таму ДНДшны варыянт і воваўскі варыянт, я думаў гэта запусціць. ДНДшны, на жаль, патрабуе больш падрыхтоўкі, як я сказаў. І кожны раз, калі ў мяне ёсць жаданне гэта зрабіць, я не вельмі жадаю займацца, бо мне, каб падрыхтавацца, спатрэбіцца, ну, па тыпу... На саму падрыхтоўку гульні на 4 гадзіны ў мяне ўходзіць 10-2 гадзіны, звычайна. Ну, калісьці больш, калісьці менш. Час часу бывае такое, што паўгадзінкі увогуле, в залежнасці ад таго, што ў мяне ёсць. Вось. І для стрыма патрэбна падрыхтавацца, гэта падрыхтоўка будзе на першы такого плана стрым, мне трэба будзе падрыхтоўку на 3-4 гадзіны, якія трошкі шкада выдзяляць, бо потым яшчэ і сам стрым весці, так што гэта такая рэч, якую раптоўна я не магу проста па свайму жаданню запусціць. Ось. На жаль. Звоў усё значна прасцей. Узяў ды запусціў. Тым больш, што ў мяне персанаж літаральна ўчора памёр, так што я якраз новага персанажа пачаў. Так, мне падаецца наш Так, рамантаваць гэта не абавязкова. І мы пункты набіраем. Чакаем гэтых самых пунктаў. Але гэта можна будзе зрабіць як майстар-клас. У мяне ў пэўны момант была думка увогуле, скажем так, я перабіраю розныя ідэі з тым, вы паглядзіце на гэтыя постэры зараз, вельмі важная справа. Так, постэры. Так. Ага. Так, а які ж абраць трэцім? Падыдзе, добра. Дык вось, я доўга думаю над рознымі варыянтамі, што я магу зрабіць для свайго... Ну, для свайго канала, для нейкіх па тыпу цікавостак, каб нейкія ўзаемадзеянні новыя, то бок галасаванне, мне падабаецца галасаванне, я вельмі ім задаволены. Мне ёсць былі размовы пра тое, як яго палепшыць. Ну, і падымалася тэма, напрыклад, там дадаць проста магчымасць тым, хто, скажем так, за меншую колькасць пунктаў, калі у вас набіраецца шмат пунктаў, то вы можете за меншую колькасць пунктаў па тыпу аднолькава атрымаць. Ну, па тыпу як зніжка для вялікай колькасці. У гэтым ёсць сэнс, але адначасова гэта як прытрымліваць пункты. Ну, па тыпу, яно заставляе людзей, у якіх пунктаў няшмат, прытрымліваць іх на потом невядома калі, і вось я аб гэтым і думаю, што у мяне ёсць, мне падабаецца ідэя, што людзі больш... Я жадаю, каб людзі больш актыўна выкарыстоўвалі пункты. Мне падабаецца гэтая магчымасць, што вы дасылаеце, што вы вырашаеце.
Ось, Don't Start Together з Регана. Люсівеллі літаральна прилітає з гэтым. Вітаю. 500 адпраўляецца туды. І вось думка таго, што мне падабаецца гэта ідэя, мне падабаецца, што ёсць нейкая невялічкая эканоміка на канале, то бок у вас ёсць нейкае прыняцце рашэнняў, гэта цудоўная рэч. Я ўсё яшчэ вельмі задаволены гэтым. І ну, хацелася б як бы палепшыць нешта, але я шукаю яшчэ нейкі іншы варыянт. Дык вось да чаго я? Дадаць pay to win. У мяне была думка pay to win. Я думаю, неяк у ідэале зноў жа аўтаматызаваць, бо у ідэале, каб гэта не парушала майго стрыма. Ну, па тыпу, я ж не буду сядзець і кожны раз, калі хтосьці плоціць грошы, я жадаю, каб яно аўтаматычна закідвалася, напрыклад, хтосьці закідвае біцы, і яно запраўляецца на... Так, а не думаў рабіць рэстрім сваіх жа запісаў гульнявых сесій з ДНД? Не, гэта... Я думаў нават калісьці спрабаваў запісваць іх, але гэта не тое. Ну, не тое. З гэтым складана. Плюс яшчэ не я адзін за сталом, ну, гэта патрабуе шмат, скажем, шмат пытанняў да гэтага ёсць. Вось, так што тэхнічна пакуль не бачу варыянта, і гульцы ў мяне не тыя, якія маглі бы згодныя і маглі б пацягнуць такое, так што гэта... Рэстрым сваіх. Яны ў мяне сесіі зараз ужывую адбываюцца. Вось. І тут пытанне з прыватнасцю і гэтак далей. Там даволі шмат... Для беларусаў шмат пытанняў наконт паказвання свайго твару. Увогуле, ідэнтыфікацыі сябе. Так што... яшчэ сваё дадаецца, свой узровень. Зрабіць сесію з каточкамі. У мяне была думка сесію з падпісчыкамі на кофе. Вось такая была ідэя. Ну, па тыпу рабіць сесіі альбо майстар-класы нейкія ДНДшныя на кофе, і тым, каму цікава. І, ну, гэта тады варта падрыхтавацца. Ведаеце, ёсць матывацыя вельмі добра падрыхтавацца, і я магу паказваць яшчэ, як я рыхтую свае гульні, і, ну, для тых, хто проста на стрыме завітвае, могуць зразумець, што іх можа чакаць, калі ў іх ёсць такое жаданне. Таму што можна весела пабавіць час тымі, каму гэта цікава, і, ну, проста пасядзець, патупіць у ДНД, так што неблагі варыянт, думаў. Таксама патрабуе шмат падрыхтоўкі, таму пакуль не рухаецца з места, гэта як ідэя пакуль засталося, нікуды не сышло, але патрабуе шмат энергіі падрыхтовачнай. Дарэчы, праз нейронку твары прагнаць. Ну, таксама, любое такое дзеянне, гэта дадатковыя дзеянні, якія павінны зрабіць. А я не фул-тайм па тыпу стрымер альбо контент-мейкер нейкі. Я літаральна пасля працы я саджуся і вось ладжу стрым, так, то бок і іду далей потым займацца сваімі справамі. Вось, так што на гэта ўсё, ну, весь вольны час на гэта таксама выдзяляць не вельмі хочацца. Я вельмі шчаслівы, што магу штосьці зрабіць там раз у тыдзень, неяк палепшыць штосьці дадаць для канала. Насамрэч, адна з мелкіх рэчаў, яшчэ дадаліся ў нас эмодачкі дадатковыя на канале. Ось, дадаткова. Пакуль яшчэ яны неяк трошкі раскіданыя, проста раскідана па цірах, я яшчэ буду думаць, як іх усё ж такі размясціць, як бы хацелася б больш. Таму што, на жаль, у Твіча вельмі абмежаваная колькасць эмотак па слотах, і я не магу ўсе піхнуць, які я жадаю. Ось. Так. У нас паляпшэнне. Так, у нас 69 пунктаў, лінк 100 кінаў. Добра, не кранаем іх, няхай 69 застаецца. Ідзем далей на наступны экран. На драйвер адпраўляецца 900. Вітаю, Хедхампер, і дзякую вялікі. Так, працягваем апрацоўваць гэты карабель, у нас яго яшчэ палова амаль засталася. Панель на карбонавая, 235 тысяч крэдытаў. Пра якую панель гаворка? Цікава. Ладно. Кабіну мы адчапілі, але мы кабіну не разбіралі. Давайте, можа, кабіну зараз разбярем. Так, яшчэ один постер. Давайте яго заберем і адправим на баржу, бо ён у нас уже такі сабе не забіраем.
Ага. А, вот тут можно литерально стяну одну отшапить. Идеально. Минус стена полетела. Это у нас отправится терминал на баржу. Ты стена, у тебя нічого нема, так? Так, нічого не бачу. Давай у процессор. Уйдем. Добре. Так что... это просто эти бороды? Так, это ён. Амаль. А гэта... блин. У мяне ўсё яго імя вылетае. Віталь з Відзіка. Ось. Это ён. Ну, ляці. Малайчынка. Ось. Так што план прыкладна на наступны тыдзень. Мы, хутчэй за ўсё, ну, штосьці з трох дакладна будзе. Я планую мінімум один стрым па Tactical Bridge Wizards. Яшчэ, і калі цікава, ну, я вось... была падтрымка гэтай ідэі, я не ўпэўнены, гэта было дакладна пра яе альбо не. WoW Hardcore. І один стрым, праглядзеце, як вам будзе цікава ці не, бо гэта даволі чылова, гэта літаральна, як вось зараз мы стрым глядзім, вось гэты стрым, вельмі падобна ў гэтай ідэі, толькі ёсць вялікія стаўкі ў гэтым. Што калі ты паміраеш на зусім, ну, вось і ўсё, адна смерць толькі. А гэта ўсё ж такі класічны WoW, у якім ты паміраеш, ну, перажыць некаторых ворагаў складаненька, так што гэта можа быць цікавым. Вось, і таксама пры магчымасці пастрымлю яшчэ дэмку Метафор Фантазіо, бо мне цікава паглядзець, што там. Я спачатку не вельмі зацікавіўся гэтай ідэяй, бо, блин, ну, падумаеш, атлусы зрабілі гульню, можа, гэта не маё. Але літаральна я паслухаў, ну, я паглядзеў трошкі, паслухаў, мне візуальны стыль спачатку вельмі не спадабаўся, а потым я змяніў сваё меркаванне, і гэта прасцей паказаць на самой гульне, што канкрэтна там адбываецца і чаму там такая спрэчная трохі сітуацыя ў гэтым. Фрэя у эмотках адказвае за сур'ёзнасць, а Люцык за крайнасці. Яны літаральна такія ў жыцці яшчэ. А Люцык можа быць такім, ну, ён, скажем так, эмацыйны, актыўны, трохі дзіцё такое у некаторым сэнсе. Калі Фрэя такая сур'ёзненькая, ўсё, падабраная такая ледзі, то Люцык раздзеўбай такі зусім. Ось, так што яны літаральна іх адлюстроўваюць. А, ты што такое? Што гэта за кавалак такі? Куды ён? Дзіўны ён. Давайте яго туды. Звычайна, ну, нават калі мы іх узялі мы іх яшчэ зусім маленькімі, дык вось, нават, а што тут адвалілася? Тут нейк электрычнасцю дзёбнула, я так разумею. Хто бы ў гэтым мог быць павінны? Давайте. Раздзяўбала электроніку трошкі. Нават калі мы іх узялі, яны брат-сястрычкай, і мы іх забіралі ўдваіх. І калі мы іх забіралі, яны нават адразу было вельмі бачны характар, літаральна, па-першых, ну, вельмі заўважна ў іх, вельмі адрозніваецца характар. Люцык не баіцца ні халеры. Яму цікава, ён размаўляе, ён сацыяльны вельмі такі код, сацыякод, які размаўляе і з людзьмі, спрабуе ўзаемадзейнічаць і агледзець тэрыторыю, яму ўсё цікава навокал. А Фрэя такая трошкі асцярожная, баязлівая. Ось, вельмі асцярожная. І ў выніку яна ідэальная, вось, ну, пара ў гэтым сэнсе, што калі нешта, ну, Фрэя стрэсуе, ёй незразумела, нешта пужае яе, то Люцык ідзе правяраць гэта, і Фрэй уже не так жудасна. Ну, напрыклад, там, незнаёмы чалавек прыйшоў. Вось. Калі Люцык пайшоў праверыць, і ўсё ў парадку, то яна пойдзе падцянецца. Заходзіць у новае месца, там, альбо да лекара, калі з'ездзім, то таксама Люцык такі хвіліна дзве, ён ужо адаптаваўся ў новым месцы, а Фрэй патрэбна, каб, калі побач брата няма, яна пачынае стрэсаваць. Так, што тут такое? Распаўсюджвае... Навошта мне? Давайте заберем. Дзюну. Яны з прытулку, так. Ну, і амаль з прытулку, там па тыпу з ператрымкі. Прытулак, ператрымка, ось.
Так. У процессор. Улетела, добра. Гэты кавалак таксама можа... А, ён уже адчаплены ад усяго. Давайте яго на баржу адправім. Не, той бок. Баржа у нас тут. Ляціць? Добра. Разберем зараз полностью. У нас застаецца 8,5 хвілін на гэты карабель. Хутчэй за ўсё ўвесь я не разбяру, і ёсць верагоднасць, ну, добра, так-то добра было бы разабраць, насамрэч. Таму што гэта дадатковыя пункты, за якія я потым паляпшэнне бяру, так што да 7-го ўзроўня дасягнуць было бы вельмі добра, але пытанне, ці варта па грошах будзе ну, гэта уся актыўнасць наша. Бо на наступную смену, калі я не паспею ўсё, хутчэй за ўсё грошы будзе зусім ніякіх. О, процессор. О, не-не-не, пачакай. Не-не-не. Пераблытаў. Ты ў процессор. Ты ў баржу. Там дзверы уляцелі ў тым кавалку. Яны неправільна залічацца. Згубім трошки грошай. Так. Угу. Гэтую частку, мне падаецца, можна цалкам вось з гэтым пераходам адрэзаць просто. Чым далей забіраемся, тым менш караблёў, якіх можна просто разрэзаць. У мяне ў рызыка ёсць два рэжыма. Адзін вось кропку рэжа, і гэта зручна вельмі, калі ты рэжаш вось такія месцы злучэння, спецыяльныя балты такія, якія былі прызначаны для таго, каб іх разрэзаць. Але мяккі метал у некаторых месцах можна проста вось гэтым рызаком разрэзаць у любы момант. На жаль, такіх чым далей караблі ідуць, тым больш яны умацаваныя, і рэзаць можна толькі ў асабістых месцах. Там толькі літаральна ў пакоях дзесьці можна разрэзаць сабе сцяну, як табе падабаецца. О, там паветра было. Мяне адштурхнуло. Ау. Як я так не прасачыў. Яшчэ... Ну, вось яго раздзявуло. Тут нічога больш не пашкодзіла? Не, мне падаецца, ўсё на месцы. О, постера якога у нас няма, давайте зберем яго. Мне падаецца, няма у нас такога. Гэта і ёсць ужо тады. Давайте працягнем тады. Я тут праверыў на ўсялякі выпадак, ці раздзяўбала ў мяне тут моцна ўсё, але не, ўсё ў парадку. Яно там паветра застала. Я не разумею, мне падавалася ўсе дзверы і паветра я выпускаў яшчэ першая рэч, якую я звычайна раблю. Забыўся, на жаль. Можа іх ужо можна расшчапіць, вось цікава. Пять хвілін. Дакладна не паспяваем, але будзе дастаткова на наступную смену, так што яшчэ адзін раз зайдзем на гэты карабель. Да разберем яго. Давайте пакуль разразаць усё, што можна. Бо зноў жа, не ўсё паспею, і гэта нармальна. Так, дата драйв. Можа быць карысныя даныя на ім. Это яшчэ такі па тыпу. Тут же сюжет трошки ёсць, лора як мінімум. Зараз мы падслухоўваем логі з гэтага карабля.
У іх ёсць нейкая па тыпу цэлая ліга, ну, марсіанскіх астэроідных чэлаў, якія займаюцца тым, што разразаюць астэроіды. Астэроід-райдеры. Так, шмат працы ў гэтым сусвеце, шмат. Мне цікава, ці распрацоўшчыкі гэтай гульні зрабілі яшчэ нейкі праект, бо мне падаецца, гэта іх амаль адзіны праект увогуле з усіх. Дзівосна. Мне падаецца, гэта ўжо ўсё можна тады адчапляць. Алюмініевая структура, алюміній. Чым можна гэта ў печ адпраўляць? Вось знешнюю, то трэбна кожу гэта зняць. Яго патрэбна ў працэсар адпраўляць. Давайте тады яго і прычэпім. Няхай параціць. Не перашкаджае. Вось гэта частка мне зразумела. Яна выглядае, быццам бы яна прычэпленая. У нас паветра амаль скончылася, паляцелі назад. Наступны праект гульня, дзе збіраеш караблі. Ёсць ачмурэнная, наконт ачмурэнных цікавых гульняў, якія я чакаю. Вы, хутчэй за ўсё, пра яе нахрен не чулі. Зараз я паліва возьму. Давайте я на паузу зазірнуў свой стым. Увішлі задаў. Яна яшчэ не выйшла. Яна ад распрацоўшчыкаў Дом Кіпер. Дом Кіпер гэта вы займаецеся абаронай планеты і капаецеся яшчэ ў зямлю. Але гэта проста нешта. Гэта пушка. Літаральна пушка. Зараз яна FKK, альбо як яна? FVK? PKK? PVKK? PVKK. Так. Я зараз закіну чат, бо я зламаюся. Я паспрабую зараз, я закіну чат і паспрабую гэта прачытаць пасля таго, як я закінуў. Так, бяру, гэта закидываю, 8 чат. Там каточки? Не, там вы кіруеце здаравеннай арбітальнай пушкай. Поўнае название вось так. PVKK Planeten Verteidigungskanonen Kommandant на немецком. Одно слово. Скорочено PVKK. Вось. Калі можете паглядзець там трейлер нейкі, в прынцыпе, мог бы вам яго і паказаць ужо, раз уже пачала справа, давайте прервуся, покажу вам трейлер, бо это нешта. Вы кіруеце здаравеннай арбітальнай пушкай, такой, ведаеце, супер ускладнённай пушкай. Вы з раніцы прачынаецеся такія, п'еце каву і ідзеце кіраваць далей, вы, потому что вы живете каля гэтай пушкі, таму што яна гіганцкая, літаральна гіганцкая. Так, відэа. Анонс трейлер. Ну, давайте ось його. Блин, тут у меня реклама. Чекаю, поки реклама скончиться. Угу. Зараз покажу. Де прилада? Ром. Вось. Орбитальная птушка. Не-не-не, орбитальная пушка. Давай, може якось це ще підвисити. А, не, уже і так стоїть максимально. Мне тут подказали, что гука нема. Вы бачите?
Ось. Повна назва. Ось така справа. У космосе няма гукаў. У нас няма слова пушка. Хедгампер, калі ласка, выправ мяне. Як правильно? Так, я зараз забыў сцену вам памяняць назад. Гармата. Дзякую, Ріка. Так. Это отшепим. Ну так, логично. Я нешта... Маете рацию. Так. Ніякай праблемы. Так, вот это отшепим. Мне падаецца, гэта увесь кавалак павінен у баржу ісці, так? Мне падаецца так. У нас застаецца яшчэ хвіліна. Что поспеем, то и отправим. Это полностью у баржу. Ось, этой гульнёй з этой гарматай гіганцкай. Ось яе дакладна, кажу, чакаю. Яна будзе яшчэ дакладна не хутка, але павінна быць весела. Спадзяюся, што яна не вельмі... Яны зрабілі такі рагалік, дом кіпера. І там таксама планетарная абарона, але ў піксельнай графіцы вы яшчэ капаецеся ў зямлі, здабываеце паміж шквалямі ворагаў, спрабуйце здабываць рэсурсы, каб паляпшаць сваю вежу гэтую, ну там дом па тыпу купал, у якім вы сядзіце. Вось, вельмі прыемная вясёлая гульня. Можна даволі шмат часу ёй папавіць. І таму я спадзяюся, што вось гэтае, ну тое, што вы бачылі, гэта не будзе па тыпу сімулятара хадзьбы. Я вельмі спадзяюся на гэта, што гэта будзе літаральна паўнавартаснае кіраванне вельмі складанай пушкай. Блин, пушкой, ага, гарматай. Так, засталося 5 секунд. Добра. Зараз нам дакладна яшчэ адна смена спатрэбіцца, каб гэта прыбраць усё. Птушкой. Так. Орбитальные птушки. Ось. І я так разумею, тема там у описанні, що ви ёсць іншапланетяне, якія по типу атакують, а ви бароніцеся ось гэтай гарматай. Новый стикер у нас з'явився. Кровать гигантской орбитальной птушкой изнутри. Орбитальные птушки. Осторожно. Вы бы стали наближаться до... Калі б вы были іншапланетянином, які захоплівае планету, вы бы стали наближаться до планеты, у якой ёсць гигантская орбитальная птушка? Внутры якой яшчэ нехта сядзіць і кіруе ёй? Задумайтеся. Задумайтеся. Я б не стал. Так. И. Поляпшение. У меня все еще не хапае на поляпшение. 120 потребно. Поехали далее на наступную смену. Мы можем разобрать еще на 3 ўзроўні сабе. Яны самые солоденькие будут. Так что лепей их зрабіць. Вось гэтая частка, няўжо яна ўся у... вось, ідзе ў працэсар вось гэтая частка. І я не магу іх расчапіць. Так, і гэта таксама ў працэсар. Тут пытанне, вы глядзіце, здаравенны кавалак. І які, хутчэй за ўсё, прыйдзецца цалкам адпраўляць. Давайте разрэжам тут. Гэты гіганцкі цэнтральны кавалак прыйдзецца проста абраць, куды мы яго адправім, бо мы іх раздзяліць не можам.
Хто пераможе, арбітальная птушка альбо майнфлеер? Я думаю, што ёсць іншае пытанне. Хто пераможа? Тысяча гэтых самых арбітальных птушак размерам з майнфлеера альбо один гіганцкі майнфлеер арбітальны. Хто пераможа ў такой сітуацыі? Гігантская... Оп, не пераграў, все добра. У арбітальнай птушкі павінны быць гіганцкія арбітальныя глісты. Так. Уявіце сабе, калі у вас ёсць яшчэ гіганцкая арбітальная машына, і на гэтую гіганцкую арбітальную машыну яшчэ і какая гіганцкая арбітальная птушка. Вы ж припаркаваць яе тады нідзе не можаце. Я нешта пад захраз. Выпусціце мяне. Так, мне зараз з тым падсунуў гульню з апісаннем. Шукайце і вывучайце ўзоры, клапаціцеся пра кота, пасябруйце з вядзьмаркамі ці ўступіце ў секту. Окей. Можа закінеш назву? Адрэжам вось гэты кавалак. Мой план такі, я зараз возьму тут. Ачаплю гэты пераход поўнасцю. І тады мы цэнтральную частку просто адправім кудысьці. Хутчэй за ўсё у печ усё пойдзе. Мне падаецца, адчапіў ўжо ўсё. Ці не? Не вельмі... Блін. Пропусціце мяне. Усё чапляюся тут. Вось тут не адрэзаў. І ўнізе хутчэй за ўсё. Так, пропусціў унізе яшчэ. Ёсць. Вось увесь здаравенны гэты кавалак зараз пойдзе ў нас. Мне падаецца, мы больш заробім, калі адправім гэта ў плавільню. Таму што у працэсар пойдзе толькі знешняя частка. Цэнтральная па выглядзе неяк больш... Не ведаю, яны прыкладна аднолькавыя, ўжо не ўпэўнены. Ідзі ў плавільню. Яна цяжкая. Галоўнае, каб яна за сабой не ўцягнула нешта карыснае. Тое, што працэсар павінна... Ну, апісанне выглядае больш інтрыгуючае, чым сама гульня. Strange Horticulture. Так, зазірну хутенька. Я яшчэ сёння, некалькі дзён назад, узяў сабе бесплатна Moon Ring. Я ўсё яшчэ не паспрабаваў. Давайте, я зараз гэта хутенька Strange Horticolor гляну. Strange Horticulture. За 20 злотых выглядае неблага, насамрэч. Вельмі неблага. Ну, неблагая, ну, не тое, каб нешта такое. Ну, насамрэч так, скриншотаў трошки не хапае, бо не вельмі зразумела, што гульня мае на ўвазе. Але цікава. Асабліва кошт і код. Вось. Так, дык вось, гульня Moon Ring. Яна ў апісанні сваім ідзе на сваёй старонцы, што гэта цёмная фэнтэзі, пакрокавая, ретра-класіка, змяшаная з пакрокавай РПГ і роуглайкам. І ўсё показана ў неонавым стылі. Яна такая, ну, па тыпу, як ретра-гульня, але быццам бы са складанай механікай. Не ў пікселі, у пікселі такая, вельмі піксельная. Вось, яшчэ спрабую быць, як это, выгляд старога экрана такога рабіць. Забыўся, як яны называюцца.
Ось. Мне просто падабаецца апісанне, і калі ў яе гледзячы на тое, што там таблічак шмат і ўсяго, мне падаецца, там нармальная такая можа быць у прынцыпе глыбокая олдскульная РПГ. Ось. Так, нешта яно не цягнецца ў мяне. Ось, можа быць. Яна можа быць цікавай, я не ведаю. Яна бясплатная, ну, то бок яе можна проста ўзяць. Таму яшчэ гэта яшчэ дадае прыватнасці, можна праверыць. Я яе проста забраў. Ось, але нават думаў сёння пастрыміць, але я падумаў, што калі прыйдзецца разбірацца ў ёй, то ну, не вельмі хочацца, я бы зараз нешта больш такое вядомае, простенькае парабіў. Можа гісторыі, якія патравіў. Яна нормально цягнецца. Галоўнае, толькі я не перашкаджала, каб нішто. Ой, гэта, напрыклад. Ты у нас у працэсар пойдзеш. Полетела. Гігантская пачвара. Давай-ка ты ось так яшчэ пойдзеш. Олдскульная РПГ гэта Ultima 7. Ну наконт олдскульных РПГ. Ну я падумаў, што па тыпу яна будзе геймплейная, як мінімум, у вельмі такі олдскуласці. Таму што калі паглядзець там проста разбіўку па здольнасцям персонажа, то ужо хочацца сказаць, што яна будзе непростенькай. Вось. Але як з роуглайтамі олдскульнымі, якія звычайна індзі робяць, то там разабрацца патрэбна першыя прыкладна 4 гадзіны, ты будзеш проста плюс-мінус разбірацца ў ёй, так што я падумаў, што можа таго не варта. Патрабуе 150 мегабайт на дыску. Гэта вось гэтая Moonring, так? Я ее усталяваў, але не праверяў, колькі яна важыць. Усталяваныя файлы 149 мегабайт, коробка 38, так, дакладна. На Грим Фандана отправляется 900, дзякуй вялікі. Ты на баржу пойдзеш? Гэты кавалак будзе доўга ляцець, паглядзіце які. Это трэць корабля зараз туды адпраўляецца. Можа я і памылку раблю зараз той, што у плавільню адпраўляю. Давайте паглядзім, можа тут яшчэ электроніка якая засталася, якую я забыўся адчапіць. Электроніка. Ахалоджванне тут ёсць нейкае. Ахалоджванне? Што это у нас тут такое? Вось гэтай кавалкі забіраем з сабою. Падабраць іх можна. А навошта вы? Ой, блин, адштурхнуў. Не, верніся. Уляцела. Добра. Навошта вы патрэбныя? Блин, чаму яна не падбіраецца? Напісана падабраць, а падабраць нельга. Незразумела. Сёння яшчэ такая справа, напрыклад, ну, наконт увогуле пашырэння там канала, нейкія планы на будучыню. Ёсць, ну, набралося ўжо пэўная колькасць шорцаў на асноўным канале. І захацелася яшчэ паспрабаваць, можа закінуць упершыню нешта ў TikTok. Закінуць, паглядзець, як пойдзе, ну і ўвогуле проста ацаніць, як эта справа ідзе. Вось, і літаральна у TikTok, хоць аккаунт ужо некаторы час створаны, і быццам бы, ну, што там складанага, правильно? Вось, але сёння літаральна вызначылася, пачаў падпісвацца на іншых стрымераў у TikTok, альбо проста глядзець штосьці, лайкаць, і уявіце сабе, TikTok мае такую справу, што калі вы альбо змянялі аккаунт, альбо нешта такое, яны могуць не падпісваць вас. То бок у вас ёсць аккаунт, з ім усё ў парадку, вы падпісваецеся, альбо лайкаеце відосы нейкія, якія вам рэальна падабаюцца, вы проста паглядзелі іх. А яны не адзначаюцца. Ну, па тыпу, яно не. Яно вам пакажа, што па тыпу ўдала, але насамрэч яно гэтага не зробіць. З Firefly, так, вельмі нагадвае. Вельмі нагадвае музыку. Такі кантры касмічны. Вельмі ўдала. Тут увогуле персонажы такія. Тут папахвае такім франтірам, ведаеце. І ў стылі, і ў размовах паміж персонажамі яны абмяркоўваюць. Гэта вельмі нешта на дзікі захад ідзе касмічны. Глядае кітайцы. Так, так. А мне падаецца, там, гомзіка, багему, так, і там, ну, балайкаеш відосы, нешта падпішешся, і яно такое, так, усё малайчына, ты падпісаўся. А потым заглядваеш на літаральна гэты же канал, а ён не стаіць адзнакі ніякай. Ні лайкаў не стаіць, ні падпіскі на канал, ні халеры няма.
Ось. Пайшлі гугліць. Жонка пагуліла. У тиктоке ёсць відэа наконт гэтай праблемы, каб вы разумелі. Ось. Людзі абмяркоўваюць, у некаторых гэта проста само па сабе праходзіць. Тлумачэння ніякага няма. Звычайна у новых аккаунтаў. Наш герой будзе лаяцца на кітайскай. Спадзяюся, не. Я спадзяюся, там нічога не пачнецца. І Дзіньпінь нас не захопіць. Галоўнае у тиктоку гэта не выкладваць, а то Дзіньпінь разводзіцца. У некітайскім твітары таксама ёсць багі, толькі там звычайна наадварот абмежаванне ўключаецца, калі занадта шмат скроліш. Я у твітары такога не заўважаў, калі шчыра. Ну, можа, я просто не заўважаў літаральна, можа, не так скроліў шмат. Мне падаецца, гэта па тыпу абарона ад ботаў, але пытанне, ці якая ў яе якасць увогуле, ці добра яна працуе. Китайскую лайнку потым стрелячка. Зразумеў. Так, я уже забыўся. Так, у працэсара гэта пойдзе. Глядзіце, гэты кавалак усё яшчэ не засмактала туды. Во, пайшло яго разбіраць. У нас зараз будзе адначасова і згубляцца грошай і дадавацца. Пытанне, што лепей проста будзе. Я зараз гляджу на той, колькі там зарабляецца зверху. Мне падаецца, мы згубілі больш грошай, чым зарабілі ўсё ж такі. Так, трэба было яго ў працэсар адпраўляць. Так, мы губляем... Так, не вельмі эфектыўна. Там прыкладна 50 на 50 было складана ацаніць. Я на прыкладзе некаторых дэталяў глядзеў. Ну і ладно, добра. Хоць якія грошы зарабілі. Я выкарыстоўваў дыялог з самім сабой у твітары як нататнік, а потым у адзін момант цэлы тыдзень ці нават больш не змог бачыць толькі некалькі... Я мог бачыць толькі некалькі апошніх паведамленняў. Ага. Галоўнае, аднаго казачнага мядзедзя не ўзгадваць там. Хальсіна, не трэба было. Хальсіна не ўзгадвайце. У кітайскім... У тыктоке вельмі не любяць хальсіна. Калі вы не ведалі. Магчыма, там іншы мядзведзь, але я не ўпэўнены. Так, у нас скончваецца паветра. Я думаю, гэта вельмі важна. Доўга мы без яго не пражывем. Магчыма. Проляцелі занадта далёка. Тармазім. Так, нам не хапае паветра. І давайте, можа, адразу паліва набудзем, каб не лётаць 2 разы. Значит, там яго палова была, ну ладно. Засталося 2 апошніх кавалкі, у нас 2 хвіліны. Давайте, можа, просто не думаючы, закінем гэта ўсё ў працэсары, а там халера з ім як разбярэцца. Можа, зараз па дарозе яшчэ нешта адчэпім. Вось цябе адправім на баржу. Ай! У баржу, калі ласка. І той кавалак таксама. Эй, чаму ты ў баржу не ляціш? Ляці ў баржу, говорю. Дзякуй. І ты яшчэ працэсар. Я просто не жадаю яшчэ адну адпраўляць гэтую самую. Давайте просто няхай ляціць. Электроніка нейкая ёсць. 84 000 гэта карысна будзе, адпраўляем. Дзе там наша баржа, згубіў яе. Мне падаецца, вось гэтая... Эту плавільню... Плавільню не той, каб шмат. Так, мне падаецца нармальна. У працэсара зараз няхай ўсё ляціць. Хоць якія грошы заробім, а то змены я дакладна пачынаць не буду. Давай, хутчэй ляці. Мне падаецца, вось гэту частку можна было і ўпеч, але часу ўсё менш. Больш казачнага?
Ну, я не ведаю. Куды больш казачны, чым Хасін. У яго такая каска там такая, паказвае ўсім. Харызматычная, скажем так. Ну, давай, ляці. Ёсць. А ў гэты раз я не трапіў з-за таго, што якраз такі гэта лепей было ўсё ж такі не ў працэсара, а у гэтага. Можа штрафы просто накладваюцца, калі я не туды запіхваю іх. Давай, ляці. Хутчэй, хутчэй, 20 секунд засталося. Угу. 4 секунды. Ну. Грошики. Блин, не поспел. Ну и ладно. Як есть. Наступный корабель возьмем. Good morning, Cutter 9346-52. Сколько у нас пунктов зараз? Гэтых. Вось, зараз их хопить на выбуховку. Давайте набудем себе, нам потребится. I see you grabbed the demo charge license. Great choice. All right, Cutter. Now for some training on how to use... Just chuck them down and light them up. Should see a big boost in efficiency. Hey, Cutter. I'm, patching through the operation manual for those things. Be careful, okay? Туторіала не будзе, я так разумею. Я дагэтуль на любы інструмент мне доўга тлумачылі, як ім карыстацца, але тут выглядае так, што ніякага тлумачэння не будзе. Як табе пашанцуе, так і выбухне. Добра, зараз самы момант іх будзе паэксперыментаваць з імі. Пачынаем смену. Наступны карабель набываем. Паглядзім, які проста дорага каштуе. Каштоўны, які у нас ёсць. Eagle, які абыдзецца яго кошт 18 мільёнаў. У гэты 24 мільёны. У гэтага 10. У гэтага 15. Далей, я так разумею, яны ўсё ўніз і ўніз па цане, так? А не, скочуць. Гэтыя грузавыя зараз самыя дарагія чамусьці. Мне цікава. Каму так. Давайте просто, ну, мы апошнімі абіралі вось гэтыя грузавыя. Я жадаю нешта іншае паразбіраць. Таму возьмем вось гэты. Eagle. Terras Royos. А, рэактары іншых класаў. Хутчэй за ўсё да халеры грошай тупа на гэтай самае. На рэактары уходзіць. Бо ў яго толькі першага ўзроўня рэактар. Ну давайте. Паспрабуем гэты карабель. Ён патанней абыдзецца. Так, я бачу, у яго панелі працуюць. У яго ўнутры ёсць паветра. Ціскі ёсць. Шмат даволі электронікі рознага. Паліўныя бакі ёсць. Вось у гэтых частках карабля. Паліва прыйдзецца. Трэба будзе падумаць, як разбіраць, не спяшацца. Летуценнік? Гэта мы яго так называем сёння, так? Гэты карабель. Так мне так гавары. І вітаю ў чаце. О, уваход. Чынена. Не зусім. Добра. Паветра. Так. Роўнае паветра. Зараз мы тут дыхаць можам. Мануал для дэмачарджа. Вось ён. Мы можам размясціць яго. Ён зробіць выбух. Яго ёсць розныя рэжымы яшчэ. Ага, зразумеў. Зразумеў. Давайте не будем пакуль гэта кранаць.
Я пакуль не ўпэўнены. Потым на метале нейкім паспрабуем, мне цікава, як оно спрацуе. Гэта ретруценнік яшчэ пратрымаецца. Так, а гэта у нас што? Гэта у нас паліва. Добра. І тут, я так разумею, у нас ёсць ядро літаральна пад намі. Вось чаму ў мяне такія пашкоджанні зараз на інтэрфейсе. Ну, бо тыпу яго дзяўбе неяк дзіўна. Вы паглядзіце, хто ёсць. Зайцатрус. Забіраем з сабою. Угу. Я думаю, так, трэба адключыць. Дзе там кантроль? Тут неяк перашкоды яшчэ з электрычнасцю, як вы бачыце, не ва ўсім караблі нармальна электрычнасць працуе. О, вось кантроль. Я магу цябе актываваць? Вось. Высмакча зараз паветра ўсё. Оу. Там небяспечна ў тым пакоі. Добра. Тады пакоі ад уваходу пакрыху будзем рабіць. Наадварот, падвышаем ціск. А дзе кантроль тады яго? У гэтым пакоі таксама павінна быць, калі я правильно разумею, так? Дзе кантроль паветра? А, вось ён, схаваўся ад мяне. Угу. І што мне рабіць з гэтым? Ну, па тыпу, дзверы аўтаматычна зачыніліся, так? І што мне з гэтым? Што я потым зраблю? Давайте адчынім. Эйрлок адчыняецца. Вось, ён у адкрыты космас зараз. Справа ў тым, што калі гэтыя дзверы там адчыніць, то ўсё гэтае паветра, яно выдуе ўсё, што тут ёсць. У выніку мне патрэбна аўтаматычную сістэму паветра, што, каб выключыць, альбо што я павінен? Як я павінен выключаць? Я жадаю выключыць просто літаральна, ну, прыбраць паветра адусюль. Зараз гэтыя дзверы зноў адчыніліся. Цяпер галасаванне 9 скончваецца. Каб я зараз не наблытаў, то павінна на 9, так. Ці будзе сёння бойка за пятнічку? Паглядзім, давайте паглядзім увогуле. Мы нешта там розна абмяркоўваем. А што ў нас па галасаванню не абмяркоўваем. Так, мне пытаецца гульня нешта. Давайте на паузу паставім, а то там час тікае. Што ў нас увогуле? У нас на першым месцы Deliver the Moon, а на другім месцы Героі Мяча і Магіі 4, і далей ідзе драйвер. Прасунуўся даволі далёка, з 22 500. Ён даволі далёка ад першых двух, так, але шансы ўсё яшчэ ёсць. Так. Як бы так. Справа ў тым, што паветра, ну вось літаральна, я не ўпэўнены, я магу неяк залучыць так, каб дзверы гэтыя не зачыняліся? Можа выламаць дзверы неяк? Альбо заблакаваць гэтую кансоль? Я не разумею. Я спрабую зараз просто не раздзяўбаць карабель, пакуль я яго разбіраю. Вось, такая вось у мяне мэта ёсць. Бо кожны раз у мяне нешта нейкі інцыдэнт адбываецца, я спрабую гэта зараз неяк у гэты. Бо глядзіце, наконт неасцярожных інцыдэнтаў, тут літаральна паліва ў гэтым пакоі. Я калі нешта памылюся, то можа я сам сябе ўжо па кавалках не збяру назад. У гэтага пакоя нават няма выхаду нікуды. Давайте выйдем на звонку паглядзім, бо нешта мне падаецца я заб'ю сябе. Яшчэ раз. Так, у нас ёсць цэнтральная вось гэтая частка, і я бачу вось гэтую дзверь. Гэта пакуль што адзіны ўваход, які я бачу ў гэтым караблі. Так? Збоку велізарныя рухавікі, а ў цэнтры наша кабіна і ўсё астатняе, так?
І вось зараз яно ўсё пад ціскам. То бок, калі я, напрыклад, вось гэтыя балты адрэжу, то шкло літаральна выб'е ўперад з усёй кабіны. Увахода я больш нідзе не бачу. Ну так, ім нават і не пахне. Ёсць верагоднасць, што гэтыя здаравенныя рухавікі, якіх унутры можна таксама хадзіць. У іх пераходу зараз няма ніякага... Ой, не тое. Дзвярэй ніякіх не разлічан, то бок мне патрэбна разрэзаць гэтыя рухавікі, каб толькі ў іх увайсці. Сканер пакрыху выходзіць па строю. Сама. Но застаецца толькі... Блин, я не упэўнены. У ідэале я бы хацеў, каб я просто мог зняць, просто выключыць літаральна паветра паўсюль. Можа быць, панелі гэтыя? Мне падаецца, я прыдумаў. У рухавіка на Hell Engine не трапіць. Паспрабуем. Нічога не абяцаю, але гэта можа быць вельмі небяспечна для нас кончыцца. Ну, вось реально, я... Добра. Напрыклад, я бяру. А чаго ты ўвогуле? Вось ты ад чаго? Кансоль ад дзвяры. Ад якой дзвяры? Кансоль... Ау! Халера! Тут у не... Ау! Я ні халера не бачу. Блин. Зачиніць. Задыхнуліся. Injury detected. A ticket has been submitted for medical assistance. Куды вядзе гэты рухавік? Для чаго? Не рухавік. Навошта вось тут гэтая панель? Давайте праверым і дзёрнем. Добра. Зараз раздрукуюць нашу іншую версію. Certainly ain't afraid of dying. You might want to try and keep your spares to a minimum. Прыйдзецца выплаціць грошы яшчэ за гэта. Pull yourself out of debt. Так, зараз мы ведаем, што там ёсць ніжні паверх, у які праход літаральна з цэнтральнай часткі. Airlock depressurizing. О, блін, раздзяўбала тут трошки. Затое паветра выцягнула ўсё, як я і жадаў. Моцнае пашкоджанне тут. Тэрмінал трошки раздзяўбло. Ну так, нормально тут выцягнула. Добра, што увесь карабель не выбухнуў. Так, туды на ніжні паверх. Што ў нас? Ёсць яшчэ дзвер, якая вядзе ва ўнутраную частку карабля. І вось тут у нас ёсць рэактар. Добра. Я паспеў перад смерцю вось гэтую штуку зачыніць, але я думаў, што мне паветра да гэтага з'явіцца. Не з'явілася. Бо тут няма ніякага кантролера на паветранага. Так, тут немагчыма проста. Каб адчапіць гэты рухавік, по-добраму, ну, не рухавік, а рэактар, мне прыйдзецца зняць рухавікі па баках. Калі я іх здыму, і толькі тады, калі рухавікі ўжо... Што гэта? Блин, пакрыху, у меня разваливаецца ўсё. Я пашкодзіў сабе і касцюм, і інструменты сваёй смерцю. Так. Ну тады рухавікі першыя, я так бачу. Увогуле першая пачатковая, і толькі тады мы ўжо пачынаем астатнім займацца. Пярэдняя частка можа пайсці на баржу. Давайте яе здымем. Мы гэтую смену больш займаліся тым, што даследавалі проста, што ўвогуле адбываецца з караблем. На Unreal Tournament адпраўляецца 100. А на які? На які з усіх? Добра. На першы. Давай я зараз, каб я не пераблытаў.
Там з Unreal Tournament. Unreal Tournament. Просто їх було 2 наколькі. Ні, це було адмінене. Так. Перший. Ти маєш на увазі ось гэты 2001 года, так? Не 2001, а 99 года, так? Усяго. Наколькі пам'ятаю. І у яго. Бо перед ім був просто Unreal. Я зараз, скорее, мне пам'ять не перешкоджає мені. Так. Добре. 99-й. Був просто, ну, ось 99-го, і перед ім була гэта самая. Просто Unreal, наколькі пам'ятаю, ён называўся, і ён ужо, вось, серія Unreal. Гульня Unreal і Unreal Tournament. Так, самы першы Unreal Tournament, ён 99-го года, і... Так. Одна... Блін, колькі я гадзіну не гуляў, я не ведаю, блін, да халеры. З ботамі ў асноўным, але вельмі весела. І там ёсць магчымасць гуляць па мапах. Там ёсць па тыпу сюжэтка. Ну як, ты просто літаральна фігачышся на розных мапах, толькі табе яшчэ невялічкі брыфінг даюць, але насамрэч там просто дэсматч звычайна. Так вось пытанне, гэта па тыпу сваю мапу, альбо вось гэтую сюжэтку праходзіць. Бо яшчэ там ачмурэныя рэжымы асада ёсць. Ну, як памятаю, ачмурэ для 99-го года просто ахрэнець. Па тыпу паступовы захоп гэтага самага, напрыклад, замка нейкага. Salvage secured. Credits deposited. Калі хтосьці пацягнецца, то бок гэта па тыпу не з ботамі, а ў сэнсе паспрабаваць кааператыўчык нейкі зладзіць, так? Я вось за капісцяг, я памятаю, мне не вельмі падабаецца рэжым за капісцяг, але там ёсць цудоўная мапа для закапісцяга. Гэта, я не памятаю, 2 вежы ў космосе. Ачмурэнная мапа. Вось на ёй я гатоў быў на закапісцяг гуляць. Salvage secured. Account credit applied. Так. Salvage deposit confirmed. Applying credit. Калі наконт кааператыва, то я буду глядзець. Ну, калі яна праб'ецца на першае месца, будзем вырашаць. Ну, чым бліжэй яна будзе да топа, будзем вырашаць, ці, ну, што атрымліваецца, якія варыянты, хто згодны, можа, атрымаецца нейкую жаданне іншых. Так, гэта шмат чаго не толькі ад мяне залежыць. Ось. Таму калі пераможа, то будзем арыентавацца. Ну, калі будзе бліжэй да перамогі, тады будзем абмяркоўваць яшчэ. Так. Гэта у нас гатова. О, гэтую штуку можна проста адчапіць. Вы паглядзіце, якая штука. Дайце-ка я... Нешта я такога не памятаю ўвогуле. Я літаральна ўзяў зараз панель адчапіў рухавіка, і тут ёсць кропка для разрэза. Тут яшчэ каністра для ахалоджвання, але я баюся, што калі я яе дастану, пачне перагравацца сістэма, так? Так. Цікава. Добра. Блін, а я магу сабе дазволіць яго адрэзаць проста? Там ціска, мне падаецца, няма ніякага. Дзе панелі мінус? Тут вось ахалоджванне. Оп. Мне падаецца, быў гук пуф. Там хутчэй за ўсё ціск ёсць. А мне не паказвае, што ціск ёсць. І раней у гульне можна было чапляцца за гэтае самае. Давайте я пагляджу кіраванне персанажам. Не, гэта не той, не інвентар. Ну, опцыі. Ось, дзякую вялікі. Кіраванне персонажам, бо раней у гульне была такая рэч, каб праверыць, ці ёсць там ціск паветра ў суседняй, ну, па тыпу за сцяною, ты павінен быў прыкласці туды далонь да сцяны, і ты мог адчуць, і такім за, ну, сцены, карацей, кранаць магчымасць была. Я не ўпэўнены, што яны пакінулі гэтую магчымасць, мне б ведаць. Вось кіраванне, button mapping.
Так. Рух, подняться, брейк. Не, толькі глядзець. Зачапіцца всякі дадатковыя. Узаемадзейнічаць на F. Паузы, таскаліст. Вось. Прачапіцца рукой, левай альбо правай. Блін, карысна рэч. Вось. Вось так. Можна просто дакрануцца. Можна абодвумі рукамі дакрануцца. Вельмі прыкалдасны момант. Але я не адчуваю, ніякага на інтэрфейсе не з'яўляецца. Бо я не ведаю, там ёсць ціск ці не. А калі ў верхняй? Гэта дазваляе, для чаго гэта патрэбна. Вы можете зачапіцца і паспрабаваць, калі вы, напрыклад, ветрам здувае, вы можете паспрабаваць выжыць яшчэ. Так, калі там быў розніца ў ціске, чулі? І бачылі яшчэ. Там дакладна паветра было унутры. А як яго спусціць? Выглядае, што бяспечна даволі, але неяк жудасна, што яно там пад ціскам, і я зараз яго ў панелі тут здымаю. Ўсё, канец змены. Не шмат паспелі, але мы больш даследавалі. Адзін раз памерці яшчэ паспелі, мы там штраф па часе, хутчэй за ўсё атрымалі. І па грошах. 100%. Good morning, shipbreaker. Your allocated shift time will be commencing shortly. Амаль у 0 сёння папрацавалі. Processing valuable object. Credit awarded. Так, працягваем тую ж самую частку. Ага. Ёсць яшчэ нейкія панелі, якія можна здымаць. Вось вы. Дзівосна. Добра, працягваем іх здымаць тады. Раз яны так спецыяльна зроблены для таго, каб іх здымалі, то там ёсць нейкі сэнс, пэўна, правильно? Оп. Не выбухнуло, добра. Оп. Там дакладна, блин, усё пад ціскам. Рум-пум-пум. Добра. Давайте гэта ўсё на баржу. Ніхто з білстрімераў не гуляў Old School. Мне падаецца, гэта ад настрою. По типу, асабістага. Это ж, я бы, напрыклад, не стаў бы гуляць толькі ў Old School бясконца. У мяне ёсць улюбёныя праекты, альбо, ведаеце яшчэ, галасаванне, гэта вось такая рэч, якая дазваляе, узгадаць. Таму што я бы нават, калі б пра гэта гаворка не пайшла, вось, по типу, зараз не адправілі на Unreal Tournament, я бы нават не ўзгадаў яго, нават як гісторыю проста, нешта. А я правёў у ім шмат часу. У асноўным усё ж такі адзін, сам на сам з ботамі, бо і сябрам падабалася больш у Quake гуляць і альбо Counter-Strike, у асноўным Quake. Альбо яшчэ што, по тыпу яшчэ інтэрнэт каштаў да халеры таму. Просто так гэта ўсё не атрымаецца, не збярэш людзей, таму у асноўным з ботамі ганяў. Але рэжым мне, калі я нагуляўся ўжо ў рэжым дэсматча, захопа флага, сяга, я знайшоў вось гэты рэжым у Unreal Tournament арыгінальным, там ёсць па тыпу захоп. І як працуе рэжым? Ён потым паўтараўся ў некаторых гульнях. Вы спачатку два бакі, чырвоныя і блакітныя. Так, у нас паліва скончваецца пакрыху. Чырвоныя і блакітныя, і вы спачатку, напрыклад, калі ты за чырвоных гуляеш, напрыклад, то спрабуеш прабіцца ў вежу, у якой пакрыху абарону вы здымаеце. Напрыклад, там трэба прабрацца вось тут пад стрэламі ворагаў, якія бароняць цэлую крэпасць, вы спрабуеце пралезці да першай кропкі. Калі вы робіце там нейкі квест невялічкі, напрыклад, там актываваць браму, то вы можете прабіцца далей. І калі вы скончваеце, вы мяняецеся бакамі, і вы зараз абараняеце гэтую крэпасць. І перамагае тая каманда, якая зрабіла гэта хутчэй, скажам так.
Я вось думаю, як мне туды пралезці, бо павінна же быць кіраванне ў гэтай ой, так. Там кіраванне ў гэтай халеры павінна быць, у якім я магу адключыць усю сістэму паліўную. Але ж як мне яе адключыць-то? Я баюся выбухоўку выкарыстаць, бо давайте рызыкнем. Глядзіце. Тут усё ў гэтым рухавіке паліўная сістэма. Літаральна няма дзе б я не спрабаваў, паўсюль будзе паліўная сістэма. Мне патрэбны вось гэты пераключатель, бачыце, ён там свеціцца трошки беленькім. Ён дазволіць мне выключыць усю паліва ва ўсёй гэтай сістэме, яна стане бяспечнай, я змагу ёй карыстацца. Трапіць туды я, магу уявіць сабе толькі праз заднюю частку, але задняя частка, калі я паспрабую нешта тут зняць, яна таксама ў вогнішча ўсё ў полумя пераўтварыцца. Мы паспрабуем зараз гэта. Так, у нас паліва скончваецца. Гэта можа вельмі дрэнна скончыцца. Але я зараз паспрабую выбухам адчыніць, прарэзаць сабе праход. Гоблін Олд? Гоблін так-то складана. Ён стікс, я не той, каб сказал, стары. Пытанне, я згодны. Гэта олдскул, гэта пытанне, што з'яўляецца олдскулам. Ёсць сучасныя праекты, якія вельмі олдскульныя. Вось. Якія ў сваёй тэматыцы, у сваім выкананні, яны больш падышлі бы пад 99-й год. Я не гавару пра вось гэтыя гульні, якія спрабуюць быць олдскулам. Не-не-не, гэта літаральна, гульня, якую робяць пад машыну, якая... У мяне зараз прыклад у галаве... Dungeon Crawler Stone Soup. Хутчэй за ўсё, гэта такая гульня нішавая, што ніхто пра яе не ведае. Вось. Але у сваім выкананні гэта літаральна ў ASCII кодах, як Dwarf Fortress, выкананая гульня па стылю Rogue. То бок роуглайта такога зроблена, вельмі падобная. Так, давайте-ка... Ўсё, паехалі, давайте. Паспрабуем. Я яшчэ не карыстаўся гэтай рэччу. Альбо вертыкальна, альбо так. Робім вертыкальны разрэз. Вось прыкладна тут, зараз сканерам нацэлімся. Вось у гэтым месцы. Ён павінен, калі атрымаецца, мы зробім яшчэ некалькі разрэзаў і пралезем унутр. О, я магу пабачыць, як яна глыбока разрэжа. Я зразумеў. Не-не-не, можна забраць? Магу яго забраць? Не магу яго забіраць. О-оу. Окей. Я могу стрельнуть у яе. Ау! Холера. Так, паліўную сістэму я часткова зрэзаў там. Она там выбухнула і не зусім той эфект атрымаўся. Давайте-ка я яшчэ паспрабую. Зараз паспрабуем і канкрэтна я выкарыстаць, ужо разрэзаць. А чаму яно? Вось, размясціў. Давайте. Нічога ж не адбылося. На халеру я гэта зрабіў. Як ты працуеш? То бок гэтую штуку так проста не разрэзаць? Яна настолькі плотная? Можа іх па тыпу больш высокага ўзроўня патрэбна? Бо ёсць яшчэ, розныя ўзроўні, я так разумею. Блін, дзябаў. Я ўсё яшчэ туды дабрацца не магу. У гэтым праблема. Хронотриггер, так. Яна хронотриггер олдскул. Зноў жа, для кагосьці хронотриггер гэта не олдскул, ні халеры. По-рознаму залежыць ад узроста і хто во што гуляў. Таму я бы сказаў, я бы ўзяў прыкладна адзнаку у 10 гадоў, можа ў 15 гадоў у олдскул, бо гісторыя геймінга, яна не такая вялікая. То бок, калі мы возьмем усю лінію гісторыі, так, у нас першыя гульні гульні самі з'явіліся значна раней, так, але вось камп'ютарныя і кансольныя, яны, скажем так, эра пачалася ў 70-х, у канцы 70-х. Вось, і калі браць гэты кавалак, у нас усяго 50 гадоў, так,
што з гэтага, ну, любыя дадатковыя 10 гадоў у той альбо другі бок, гэта вельмі вялікі кавалак у гэтай гісторыі. Вельмі вялікі. А той олдскул, які бы я паглядзела, як рэф стрыміць, баюся не запусціць зараз. А які? Dune Battle for Arrakis. Пачакай. Dune Battle for Arrakis гэта дакладна першая Дюна. Ты не... Мы зараз об адным думаем. Dune Battle for Arrakis. Таму што гэта ён Dune 2 Battle for Arrakis. Мне падаецца, ты блытаеш. Так, Dune 2 Battle for Arrakis. Таму што першая Дюна, якая была, гэта яна РПГ збольшага нават. Goblins. Я думаю, можна запусціць. Я думаю, калі яна ёсць на GOG, то 100% можна запусціць зараз. Я зараз зайшоў на GOG. Goblins. Goblins Pack ёсць. Вось, цэлы набор гоблінаў. На Good Old Games. Запускаецца з 7 вінды па 11 вінду. Так што ніякіх праблемаў. Ніякіх праблемаў. Уключаю сябе Goblins, Goblins 2 і Goblins Quest 3. Так што ўсё там ёсць. Там, ну, вось пак усіх 3 гоблінаў. Так што гэта тэхнічна магчыма. І каштуе яны, ну, як мінімум у Польшчы 20 золотых. Гэта, ну, вельмі блізка да 20 рублёў беларускіх. У малатка быў прынцперсі, во, прыклад. Зноў жа, а ў стымень толькі нейкі наварок. Ну, для такіх гулін, любая гульня, якая по тыпу раней за 2010, я б увогуле заўсёды глядзеў на GOG. Таму што там яны часта ў GOG выкладваюць, аб'ядноўваюць гульню з патчам, які ад фанатаў быў зроблены, які ўпраўляюць яшчэ памылкі. Для некаторых гулін. То бок тое, што ў стыме ў цябе гульня нават не запусціцца. Яны яе не аднаўляюць, а ў GOG яны аднаўляюць і сачаць за гэта. Звычайна, там усё працуе. Ад выбуха раздзябло пярэднюю частку. Вось, я ўсё думаў, як сюды пралезці. Зараз мы пралезем у тую частку праз перад, у якім, бачце, ад выбуха разнесло тут усё. Зараз мы гэтыя завалы разбярэм. Диггер? Пачакай-ка. Зараз просто накидваюцца старыя назвы, я не ўсе памятаю. Диггер. Знаёмая просто. Не-не, Диггер Гейм. Я упэўнены, што я яе гуляў. Гэта? Я яе памятаю. Так, я гуляў. І онлайн-версія зараз ёсць, ні халеры сабе. А ты што, чаму ты паказваешся мне быццам бы... Гэтай панелькі можна адчапіць асабіста. Ну, па выглядзе можна ўсё тут просто ў працэсар адправіць. Дайце ў працэсар. Зараз гэтыя завалы разбярэм. Можа паспрабаваць у наступны раз разрэзаць сперада наадварот? Бо яно тут даволі мякка. Можа, выбухоўка гэтая прарэжа перад. Я яшчэ не ўпэўнены, як такія караблі разбіраць. Таксама GOG, Good Old Goose. Усе мы у душе трошки Good Old Goose. Нас, як это, наша секта Good Old Goose'овская. Так. Вось оно. Паліва, цікава, паліва ж не засталося. З-за таго, што разваліўся гэты кантролер, паліва ў гэтых трубах не павінна было застацца. Чаму яно чырвоненькім хацець? Мяне пужае гэта. Давайте паспрабуем адрэзаць вось з гэтага боку. Так, яны пустыя. Усё, можна спакойна адрэзаць усё. Гэтыя рухавікі да халеры каштуюць?
варта будзе захаваць абавязкова. Так, у ніжняй частцы прыкладна такі ж малюнак, так? Там выдзел было пярэднюю частку, а таго, што мы там выбухоўкай рабілі рознае. Так, тут разбурыло, тут няма ніякага кантролю, толькі там заваліло ўвесь цэнтр. Давайте рухавік гэта забярэм. Thruster systems breached. Detecting elevated volatility. Chodź do mnie. Dobra. Caution. No tethers. Please Блін, rebuild. скончыліся нашы веровачкі. Salvage deposit registered. Account credited. Welcome Hmm. to Metatron 9000. Thank you for your Паветра. Oxygen levels stabilizing. Ёсць. Веровачкі ёсць. Stored. Это мы, блин, один рухавік раздзяўбаць усё не можам до конца. Які ж доўгі карабель, а? Так, вы што? У вас усё ў працэсар тут выглядае. Ты ў працэсар. Не ў працэсар, толькі тое, што я зламаў, так? Ужо смецце якое. Так, пашкоджаная толькі частка. Слухайце, можа тут ні халеры не патрэбна адпраўляць? А, не, калі я жадаю рухавік сабе забраць, то, ну, вось канкрэтна заднюю частку яго, то мне... Я просто подумал, я магу ўвесь гэты здаравенны кавалак адправіць у працэсар, не дурыць сабе галавы. Але не, калі я жадаю ўсё ж такі сабе зарабіць грошыкаў. І ты так мог увесь час? Ён на 2 кавалкі раскладваецца? А чмурэць. Можа, я мог увесь гэты чат просто... А, не, пачакайце-ка, ён павінен быў бы аб'яднацца з цэнтральны чат. Не, это не спрацавала бы. На Гоблінс 2 адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі. Ну, зараз тады можна спакойна просто гэтыя кавалкі ў працэсар адпраўляць. Таму што ўсё падзялілася тут. Так, без этой цэнтральнай часткі яно літаральна ўжо нічым і не аб'яднана. Там толькі ў Processor deposit. трошачкі можа адправіцца. О, чакайце-ка. А, ён там каштуе, няма нічога. Куды ты? Святло, якое амаль нічога не каштуе. Это ўсё мелкае. Ляці. You got about Там сапраўды ёсць сёмая ульціма, так? У Good Old Games, літаральна, моя рэкамендацыя, тое, што старэй за 2010 год лепей набываць у WoW. Звычайна лепей. Я чуў, што некаторыя версіі, там адна гульня, мне падаецца, лепей пайшла ў стыме, чым у WoW. Але гэта было по тыпу, не, там нейкая дзіўная рэч адбывалася. Так што збольшага гэта WoW. Менш думаць наконт таго, там дзе патчы, якія знайсці яшчэ спатрэбіцца. І такое рэдка бывае, што ў GOG можна знайсці гульню, якая не запускаецца ўвогуле зараз на сучасным камп'ютары. Такое больш рэдкая рэч. Гэта халера у нас не заляціць. Прыйдзецца на наступнай смене забіраць. Павольны карабель. Яго доўга разбіраць, і доўга трэба ведаць, як яго разбіраць. Воўля, ён складаненькі. Я памятаю, што мы ўжо яго падобна разбіралі, мы выбухалі там кожны раз. А нехта на сёмую ультиму закінуў? Не, ніхто не закідваў. Але размова ішла. Я ультиму не гуляў. Ну, я вам скажу, я не гуляў у ультиму, я пра яе існаванне даведаўся. Можа, пасля таго... Увогуле размова пра серыю Ультима я ў першай размовы пачаў чуць толькі пасля таго, як я прайшоў Моравін. Значна пазней, чым я прайшоў Моравін. Тут ужо, можа, 3-й альбо 4-й раз. Вось. У нас зараз лідар.
наше голосование зараз знаходится Deliver the Moon. Літаральна за ім знаходзіцца герой мяча і магіі. Вось зараз пра меч і магію яшчэ паговорым. Чацвёртая з 30 тысячамі і далей ужо на трэцім месцы драйвер з 22 500. Паглядзім, хто ў нас на заўтра пераможа. Наконт герою мяча і магіі. Прыкладна пасля Моравінда, таксама пасля Моравінда, ужо пасля пэўнага ўжо час прайшоў, я тыпу нагуляўся ў яго. Таксама пайшла толькі размова, я толькі тады пачаў чуць гісторыі пра тое, што ўвогуле існуе такія гульні, як меч і магія па тыпу серыя. Таму што ў маім асяроддзі, нават з тых, хто, ну, такіх гульцоў, тады ім было па 35, можа, яны гэтага не ўзгадвалі. Вельмі няшмат у мяне ў асяроддзі было аматараў РПГ ўвогуле. Спуні у свой час добра распавёў пра серыю Ультымы. Моего варта некаму агучыць? Спуні? Давай-ка я загуглю. Спуні Ультыма. Спуні Ультыма. Не ведаю, я пра яго... Я толькі што цябе пачуў першыню Хедхампера. Літаральна, я ніводную частку Ультымы не гуляў. Я усталёўваў Ультиму онлайн у пэўны момант. І гэта было адносна не так даўно, па тыпу 4-5 гады, можа 4-5 гады таму. Але так і не дабраўся яе запусціць. То бок я яе усталяваў, там яшчэ патанцаваць прыйшлося, але яна ўсё яшчэ працуе. Ну, па тыпу ёсць сервера. У яе быў пэўны момант перазапуску. І я не дабраўся яе запусціць у выніку. Хоць я яе усталяваў. Это моё адзінае знаёмства ўвогуле з усёй серыяй. Адзіная спроба. Самае блізкае, як я да яе падабраўся. Так, адрамантуем нашы інструменты, бо яны амаль разваліліся некаторыя з іх. Увесь расповед у яго ішоў да таго, што якое гаўно Ультима 8, а якое невыноснае гаўно Ультима 9. І мне падаецца, ўсё гэта рэчы адносныя. Па тыпу, мне, напрыклад, я магу паспрабаваць у 8-ю 9-ю пагуляць зараз, і я магу яе, з таго, што гэта будзе моя першая Ультима, я магу яе даволі высока ацаніць. Таму што я заўсёды, ну, я разумею, што калі гульня была зроблена, і мне час ад часу цікава пагуляць у старую гульню, таму што мяне цікавіць яшчэ... Мне становіцца цікава аб тым, як жа добра можна зрабіць гульню у абмежаваных рэсурсах мінулага, скажем так. Бо пасля Ультимы 7 у справу улезла EA. Ну, EA шмат чаго пашкодзіла, так. І ўсё сапсавала, як звычайна. EA, так, у большасці я магу назваць хутчэй выпадкова нейкую атрымліваюцца ў кампаніі, пад яе кіраўніцтвам атрымліваюцца добрыя файныя гульні. Вось. Альбо нейкія, па тыпу, там невядома, дзе ўплыў EA, а дзе ўплыў распрацоўшчыках саміх. Бо вельмі дзіўныя рэчы час часу адбываюцца. Так, нам патрэбны новы постер сюды. Ось это. Добра, выправілі. На станцыю. Можа новае паляпшэнне нейкае можам набыць. Ультима 9 можа падацца добрай толькі тады, калі не ведаць лору папярэдніх Ультым. І я гэты чалавек. Літаральна гэтым чалавекам і з'яўляюся. Я не ведаю лор Ультимы зусім. 0. У мяне 0 інфармацыі. Правадака, чаму была? У яе цудоўная серыя НХЛ была. Яна не існуе? Альбо яна была цудоўнай калісьці. І зараз ужо не. Так, мне падаецца, я магу рызаком... Давайте рызак яшчэ паляпшаць, бо я жадаю разразаць як мага больш розных рэчаў, каб мне была магчымасць. У мяне на CD Ультима з першай па 7. Цікава, колькі танцаў з бубнам спатрэбіцца, каб запусціць. Угу. Я думаю, да халеры. У мяне шмат якія дыскі... шмат якія... Памятаеце? Star Force, так?
З імі же ні халеры гульні зараз не запусціць. Ну, по типу, вам патрэбна спецыяльна ставіць крак на Starforce, і каб атрымаць магчымасць пагуляць у гульню, якая у вас ліцэнзіі так і ёсць. Вам, ну, патрэбна узламываць сваю же асабістую гульню. Hearts of Iron 4 Fallout Mod адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі, Метаёры. Падаецца, усе ультымы ёсць зараз на GOG. Такое вельмі верагодна. Такое вельмі верагодна. Так, у нас карабель, ну, часткова разабраны. Я яго вельмі павольна разбіраю, таму што я не вельмі ўпэўнены, як асцярожна да яго падысці. З тым перавозчыкам паліва ўсё вельмі проста было у параўнанні з гэтым. Там проста адчапляй бакі і парыш у некалькіх месцах і ўсё гатова. І вось твае грошыкі забірай іх, калі ласка. А тут я, блін, нават без выбухаў вось гэты кавалак адразу не змог. Як мінімум чацвёртую сабе забраў бесплатна. Мне падаецца, я нейкія часткі ультимы маю ў гол бесплатна, бо я час часу там захаджу забіраю з розных аккаунтаў. Ну, у сэнсе, што па тыпу ёсць па падпісках, напрыклад, Amazon Prime дае падпіску на гульні, і таксама ў гол яны час часу бываюць. Так. Вы мяне ўбалталі, зарэзалася на гол. Даўно пора, даўно пора. Так. Як цябе адключыць? Я нешта ніякіх... Дзе націснуць на цябе, каб ты адключылася? Credits awarded. Паліўная гэтая сістэма? Куды яна вядзе? Яна ж нікуды не вядзе. Але яна азначана жоўтым. Гэта значыць, што хутчэй за ўсё яна небяспечная. Salvage goal obtained. Additional reward. Я амаль 100% упэўнены, што калі я гэтую халеру крану, яна выбухне. Можа яна звонку? Давайте униз пройдем. Можа яна пад кожухам у самого корабля. Тут можа нейкае нешта націснуць можна. Не, ні халеры няма. Як тебе выключыць і не забіцца? Не разумею. Я таки змог запустить Baldur's Gate 1, не гоголовський у віртуалці, але я все ж вирішив гуляти у гоголовський. Так. Проблеми, коли у тыя часы я набываў сабе нейкія ліцэнзіі, я думаў, што вось у мяне будзе дысочак, і ён будзе са мною назусім. Это ж ліцэнзія, типу, нікуды яна не падзенецца ад мяне. Зараз такі, блін, дысочак, ну його нахрен. Лепей у мяне будзе віртуальная бібліятэка. Потым я магу пашкадаваць аб гэтым, але пакуль я об этом не шкадую. Як я не шкадаваў наконт дыскаў. Назіраюць пампаваць без ніякай прывязкі да інтэрнэту. Так, гэта літаральна таму часткова за гэтага я скажу, што, ну, як у гэтым ёсць плюс і ёсць мінус. Но пэўны мінус, скажем так, для кагосьці гэта плюс. Амаль усе піратскія версіі гулін, якія ёсць на GOG, ну, і калі гульня ёсць на GOG, амаль усе піратскія версіі будуць гогаўскай версіі. Бо яны проста здымаюць DRM тады з гульні з самой гульні, і ўсё, на гэтым скончваецца гісторыя. Яны проста забіраюць яе, і атрымліваецца, што у тых, хто спрабуе прадаць гэтай гульні, у іх ёсць такое, як яны, выдаўцы. О, до конца голосования усяго 30 секунд засталося. Для тых, хто пропускае яго, нагадываю, у нас зараз самы-самы момант. Застаецца усяго 30 секунд. У вас апошнія менш за хвіліну. Нават менш за 30 секунд ужо. Апошні момант. Яшчэ на героя мяча і магії отправляется 1000. Апошнія секунды ідуць. На драйвер отправляется 2500. Конечно, затрындзеўся і толькі... Вось, і у апошні момант паспявае яшчэ 1000 на героя мяча і магія. У нас пераможца героя мяча і магіі 33400. Дзякуй вялікі. Вось. Трейлер на героя мяча і магіі па сказанні тут з трейлером. Дайце пагляджу. Ёсць ён увогуле. Heroes of Might and Magic. Так, трейлер.
Не трейнер, не, трейлер. О, у яго ёсць трейлер. Блин, там реклама пачалася. Зараз у меня реклама. Там просто трейлер літаральна ў 15 секунд. Я не упэўнены, што варта. А, не, гэта трейлер, які літаральна з чаго гульня пачынаецца. Нам гэты трейлер не патрэбны, мы яго і так паглядзім у пачатку. Невялічкі ролик. Хутчэй за ўсё больш высокай якасці, бо зараз там, ну, скажем так, піксель памерам з кулак. У мяне быў часопіс з 2001 года, дзе паўсюль рэкламавалі Героя 4 як неверагодную гульню. А ці не называлася гэтая часопіс віртуальнай радасці? Бо мне зараз будзе гісторыя. Каб вы разумелі, чацвёрты герой гэта першы герой, пра якіх я пачуў увогуле серыі герояў. Таксама з часопіса віртуальнай радасці. Ну, можа не таксама, але з яго. Страна гулян. Добра. Я пачуў з віртуальных радасцей. Я зацікавіўся. І але я не быў упэўнены на 100%. Ну, па тыпу я не знаём з серыяй, не быў знаёмы з серыяй герояў. Вось, і гэта было пытаннем увогуле, ці будзе мне цікава. Але, ну, па тыпу ідэя чмурэнная, я пісалася вельмі прыгожа. Так. У мяне быў часопіс, дзе пісалі пра AOV. Можа расшифраваць, калі ласка, бо я не магу згадаць. Age of Wonders, хутчэй за ўсё, так? Такімі мусілі быць чацвёртыя героі. Цікава. Дык вось, з чацвёртымі героямі. І апісанне было прыгожае. Я не знаём быў серыяй, я такі, о, блин, нейкая вялікая серыя, ўжо чацвёртая частка, і добра аб ёй гавораць. Age of Wonders, Shadow Magic. Ага, добра. Пра Age of Wonders я таксама, гэта серыя, якую я поўнасцю прапусціў. Поўнасцю. Я пра яе існаванне даведаўся, ведаеце, калі на яе рэмейк зрабілі. Ну, вось гэта, ну, не новая частка адносна, якая прыкладна некалькі гадоў таму выйшла. Ну, можа 4, не больш, можа больш. Вось адтуль я даведаўся пра існаванне гэтай серыі. То падыпу, о, знакамітая серыя, чмурэнная, там, я такі, ага, окей, пра што гаворка. Вось, я думаю, лічыў, што я разбіраюся ў гульнях тады. Вось. Дык вось, з чацвёртымі героямі такая справа. Я тады, ну, грошай не шмат, я дзіцё яшчэ, падлетак. І выпрашиваю у маці грошай. Мы на... Полетела. Так, гэта хто з Мінску на гэтых самых, хацеў сказаць Камароўка, але не, Лебяжы, як яна. Ну, на Лебяжым, карацей. І захаджу такі, хаджу, абіраю сабе сваю ахвяру наступную, таму што гульню у той час, каб вы разумелі, ну, набіралася, вось я і набуду, мне бацькі больш не дадуць грошай, таму гэтая гульня мая бліжэйшая на 4 месяцы. Жданы, вось, жданы, так, нешта з головы вылетело. Вось, і гэта гульня, якая ты будзеш гуляцца ў яе бліжэйшыя, ну, 3-4 месяцы, як мінімум. Калі пашанцую, то паўгады. Вось. Таму трэба было абіраць вельмі асцярожна. І тут трапляецца мне ў вочы герой мяча і магіі. Ну, увогуле, завязалася размова з прадаўцом, і ён такі, ну, добра, там. І ён мне папярэджвае. Глядзі, ну, па тыпу, так, ёсць, ну, нармальна, толькі глядзі, яна ж, ну... А яна, па тыпу, тады, яна толькі выйшла. Я нідзе яе не бачыў, яна пабачыў я толькі на жданах за, там, можа, месяц. Увесь я у першую чаргу, упершыню пабачыў толькі на жданах. Яна на ангельскай, а я не ведаю, пра што гульня, я ж не ведаю, як яна працуе. Вось. І мне прадавец так і говорить, она на ангельской. Тебе нормально будет? Я такие, ну, блин, ну, что-то там, блин, у школе там плюс-минус нечто ведаю. Может, дам рады? Такие, ну, блин, мне цікаво, я жадаю. Да и какая холера, блин, Unreal Tournament у меня был на ангельской. И что? Ну, по типу, я нормально, усё, стрелялка. И я взял. Ось. Я прихожу додому, а там литерально это самое, сцены тексту на стенах тексту, терминология, свае нейкія досведы, навыкі. Я з РПГшкамі тады яшчэ не вельмі ладзіў, а тут, блин, мне вываливаецца. Гульня, у якой свой асабісты геймплей, які не паўторны, скажем так, ну, канкурэнцыі амаль няма, вось, у які я не гуляў. І я
ачмурываю. І у мяне, ну, а зноў жа, гэта гульня на бліжэйшыя 3-4 месяцы. Я сяджу ў ёй разбіраюся. Я по тыпу ўсё ж такі я разабраўся, як яна працуе. Я зразумеў, што ад мяне жадаюць і што дзе прыводзіць да гейм-овера. Я разумеў, пачаў разумець, што дзе што дае. А потым я пачаў, калі дайшла справа, вызначылася, што некаторыя з маіх сяброў ведаюць пра герою і такія: дык чацвёрты герой херня поўная, а мне ж падабаецца. Ну, па тыпу, мне спадабалось. Я вельмі задаволены быў. Яны такія: блин, такая трэцяя ў 100 разоў лепей. Вось. Прыйшлося вучыць ангельскую, так, літаральна. Ніколі не разумеў, што адбываецца збольшага, але геймплей спадабаўся. Вось. І потым мне гаворыць, што трэці герой ў 100 разоў лепей. Па тыпу, чацвёрты можна выкінуць нахрен. А чацвёрта для мяне першая частка. Увогуле, якую я паспрабаваў. Я потым паспрабаваў трэціх герояў значна пазней. І графіка ў трэціх герояў па саравнанні з чацвёртымі на той момант, ну, падсастарэлая ўжо трошкі. Я нічога не маю супраць трэціх герояў, а потым іх паспрабаваў і такі, ну, неблага. Вось. Але не ўбачыў нічога ў трэціх героях, што было бы ў 100 разоў лепей, чым чацвёртыя. Яны прыкладна для мяне на адным узроўні. Гэта дзве гульні, якія маюць розныя механікі, і я не скажу, што штосьці лепей, а штосьці горш. Мне вельмі спадабаліся пятыя героі, таму што яны па механіцы, яны выглядаюць лепей, чым трэці, а па механіцы літаральна трэці герой. Вось, мне геймплей на трэцяй лепей, чым чацвёртыя, часткова. Ёсць пытанне яшчэ ў мяне. Вось. Некаторыя моманты ў чацвёртай ўсё яшчэ вельмі неблагія, мне падаецца, вельмі неблагія ідэі былі. Так. Як, блин, нам гэта... Я ў папярэдні раз разрэзаў перад, так? Калі я паспрабую зноў яго разрэзаць, уперадзе проста. Ці не выбухне? Выбухне, я ж не смагу пралезці на тую частку. Як я павінен разбіраць гэты карабель? Я не разумею. Пам-пам-пам. Блин, я... Ззаду, калі мы паспрабуем, то мы не можам, зноў жа, праблема. Нам патрэбна у паліўнай сістэмы выпампаваць ўсё паліва, якое ў ёй ёсць, каб было бяспечна карыстацца, так? Вось ён кіраўнік, вось гэта там патрэбна не дрота, божа, рычаг, які патрэбна выкарыстаць. Як я павінен яго выкарыстаць, калі ён пад вельмі плотным жалезам, і з мяккіх бакоў жалеза, дзе я магу прабрацца да іх, мне перашкаджаюць альбо рухавік, вось тут ён, рухавік гэта, альбо спераду літаральна сама панель перашкаджае. То бок я не змагу дабрацца туды. Што я павінен прыдумаць тут? Нават калі я выражу, ну, уявім сабе, што я выразаю вось гэтую частку уперадзе, выбухоўкай сваёй, таму што, ну, мая рызака гэта не бярэ, бачыце, шэренькі такі. А вось выбухоўка можа прабрацца. І пасля гэтага я трапляю ў гэты пакой, толькі там мне блакуе сцяна літаральна. Бачыце, чырвоненькая азначана, якую я таксама рэзаць не магу, таму што выбух. Як ты павінен разбірацца? Можа, у гэтага карабля ёсць нейкая сістэма паліўная, якую можна падключаць усё гэта нахуй? Это что такое? А, это место для разреза. Что такое нанокарбон? Ну, гэта нічым не дапаможа. Ну выбухнеш, ну выбухне. Не-не-не, мне не падабаецца. Ой. А не могу забрать? А, их пошкодило. Так, вось тебе можно. Паліва забрали з корабля, там не выкарыстанае было. Ну, давайте спрабаваць. Будем зараз выбухоўкай. Паспрабуем прарэзацца спераду самага. Я толькі панелі гэтай прыбяру. Ёсць. Каб прарэзацца ўдала, мне патрэбна не зачапіць у выніку нічога з паліўнага элемента. Вось так прыкладна, мне падаецца.
Выглядае небяспечна, калі шчыра. Вельмі небяспечна. Зусім небяспечна. Давайте вертыкальна вось. А, тут паліўныя бакі таксама ёсць. Я магу вось тут, напрыклад, разрэзаць? Давайте вось тут размесцім. Выбухоўка. Давайте вось гэты кавалак яшчэ забярэм, каб не перашкаджаў. Бо ён літаральна разваліцца. Оп, ау. Ударыла мяне. Processing object. Так, ну што, выбухоўка. Credits to Ау, ау, ау. don't do that. Паліва разрэзала. Board lost. Узнагароды згубленыя. Так, выбух адбыўся, я гэту частку выразаў, яна выбухнула. Халера. О, у мяне паветра скончваецца, халера. Я зараз тут сваей гэтай рэчу заняты. Оп. Што дакладна я скажу ачмурэнна ў чацвёртых героях, гэта музыка. Музыка просто вогнішча. Яна ўвогуле па тыпу ў гульнях серыі ачмурэнная, любая, але вось чамусьці мне запала канкрэтна чацвёртая. Ну ўжо, можа таму, што гэта першая гульня ў серыі для мяне. Так. І зноў жа, я не ведаў, напрыклад, што за гукі? Жудасныя якія гукі, а? Там хоррор нейкі адбываецца. Я не разумею. Літаральна мы залетаем. Да там все очень рано. Цалкам так. Я адзінае спрэчнае, скажем так, момант, хутчэй геймплейны, мелкія вось гэтыя адрозненні паміж трэцяй і чацвёртай геймплейны. Ну, яны важныя, але мелкія таксама. А калі падумаць. Блін, тут рэальна лукам хоррора. Гэта, я скажу, адначасова і зручна і неяк змяняе вельмі моцны геймплей тое, што ты можаш армію ганяць па тэрыторыі без героя. Ну, чужы, так. Вось. Я не ўпэўнены, я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што мне падабаецца больш. Ну, канкрэтна, таму што ёсць плюсы, ёсць мінусы. Salvage deposited. Applying credit. Мабыць, гэты погляд залежыць ад таго, у якім парадку гуляць, я пачынаў з другіх герояў. Так, маё меркаванне, што тут дакладна ў маім выпадку і ўвогуле, увогуле, мы... Ой. Thruster danger stable. Трэба хутка адрызаць. Тут загарэлася. Блін. Ай. Загарэліся трубы. Рухавік. Там агонь, трэба адключаць паліва. Пакуль не выбухнуло тут яшчэ. Отключаем. Давай. Ёсць. Усё. Скончыўся час. Канец смены. Погляд наконт таго, што было першым, гэта вельмі важнае. Ну, па тыпу рэч. У асабістасці гэта было важна ў час, калі не было інтэрнэту. Калі твой першы погляд не ствараюць нейкія сродкі інфармацыі, блогеры, стрымеры, хто заўгодна. Ну, па тыпу, калі ты спрабуеш сам, амаль не ведаючы нічога, мінімальная інфармацыя, ты спрабуеш і ствараеш поўнасцю сваё меркаванне. І потым гэта меркаванне эфект качанятка. Так, гэта яно і ёсць. У выніку ты калі ты стварыў свой погляд і сустракаеш твой погляд, скажем так, у яго быў час сфармавацца і зачапіцца і, ну, па тыпу, быць незменным у гэтым выніку. Вось. Зараз жа, калі літаральна шмат хто, ну і раней такое было, але зараз гэта ўвогуле крытычна. Часцей мы чуем пра гульні ўжо з нейкім пэўным меркаваннем. Ты не побачыш гульню і такі, ну, ты можаш стварыць сваё меркаванне, калі ты па стыму просто лазіш такое і вось нешта табе трапіла ў вочы. Гэта вось адзіны момант, калі ты можаш зараз быць пазбаўлены, але нават і тут ты ўжо трапляеш з рэкламай, як бы. І у цябе ёсць нейкі пэўны досвед, у цябе ёсць пэўнае чаканне. Напрыклад, калі гульня гаворыць, што яна
old school Dark Fantasy RPG, у тебе ўжо ёсць меркаванне таго, якой яна павінна быць. Вось. І ты хутчэй за ўсё будзеш незадаволены, калі яна будзе не супадаць з тваімі чаканнямі. Вось. Я думаю, што гэта распаўсюджваецца на вялікую колькасць людзей, але, ну, так і ёсць. Так, пачакайце-ка. Нам тэлефануюць, вось в чым справа. Я думаю, а чаму я не магу чаць смену? Прыём. Hey, Rook. How's life? I don't know why, but I've been feeling a bit lonely lately. Lonelier than usual, even, which is saying something for this kind of work. Creeps up on me sometimes. Gets me thinking about this girl I knew back on the Airs platforms. Bumped into her while climbing around scrapyards. Red hair. Like hot metal. Жакамас, я думаю, што ёсць хапае стрімераў, якія, ну, стрімяць без звука. Ну, просто летсплей такі беззвукавы. Я думаю, што такого хапае. І там уже без розніцы, якая у тебе мова, потому што за стрімер. Чалавек просто полностью праходзіць і ўсё. Ты назіраеш, як он гуляе ў яе. I'm not mad at her. I would have done the same thing. Where I'm from, you can't really pass up those opportunities. Wonder if she ever thinks about me. Hope she's happy. Hell, she sure shouldn't have any regrets. Мне вельмі складана сачыць зараз за сюжэтам, бо апошнія стрымы... Ну, вось колькі я стрыміў гэтага самага Hard Space Breaker, і увесь гэты час я не вельмі сачыў за гісторыяй. Я зараз не ведаю, пра каго яна і якія зараз падзеі ў іх на платформах адбываюцца. Таму... Складана за гэтым сачыць. О, новы карабель даступны. Javelin Heavy Cargo. Гэта мадыфікаваны карабель, вось грузавы, толькі ён не паліва ўжо перавозіць, а нейкія кантэйнеры. Добра. Але мы зараз нашым яшчэ не скончылі. Складаненькім. Да разбярем ужо яго. Hey, Kai. You're up here to help your family, right? Yeah, for my fam. You can buy citizenship in Pacifica, but it costs a ton. Yeah, Ідзе адразу ў працэсар. there's 5 of us. My Sobo, Dad, little sis Не Marlene. вельмі важныя запчасткі, таксама працэсар. I should actually be 6. Lost my older sis Makoto a few years ago. Ты... She's the one who should be here. She О, applied, уся пярэдняя частка адвалілася. accepted, but Пасля выбуху перагарнула карабель з большага. real sick. And yeah, non-citizens can't get care. Баржа. Here I am. Hi, I'm so Добра, sorry. паліўная. Ай! I didn't Не know стукай about мяне. your sister. It's okay. You actually remind me a lot of her, Lou. Aw, Kai. I know it's tough, but we've got your back. Thanks, Lou. Так. Цікава, што сваё знаёмства серыі готыкі я пачаў з Ryzen. Зараз спрабую скласці. Ryzen. Какая-ка. Ryzen Game. Я толькі чуў пра Ryzen, я бачыў скріншоты, але яна для мяне, ну, я яе прапусціў. Ну, я яе не гуляў. Таму што яна літаральна выглядала як вельмі дэфолтная RPG таго часу. Вельмі дэфолтная. Таму нічога цікавага ў яе. А чаму серыя готыкі? Гэта адны і ты ж спрацоўшчыкі, бо мне падавалася, што не. Просто ўсе пачалі гуляць у трэцяй героі. Былі такія гуру, хто вельмі добра ў яе гуляў і не хацеў вывучаць чацвёртую частку. Тым самым хейцілі яе. Яшчэ нужен быў ПК мацней. Ну, магчыма. Для меркавання наконт гульні некаторыя рэчы ўвогуле па тыпу якая гульня добрая, якая не, і альбо што было добра, альбо што не, бачна толькі скрозь даволі нармальны такі кавалак часу. Таму што тое, што як дрэнная ідэя выглядае, яна насамрэч можа быць вельмі незвычайна для свайго часу. Вось. Так, ты у нас полностью на баржу пойдешь, так? Полностью на баржу.
Ты у працэсар. Гэта кавалкі невялічкі. Таксама у працэсара, але там яны амаль нічога не каштуюць. Так, ты ж распрацоўшчыкі, гульня, ремейк, сиквел трылогіі Готыкі. Яна сюжэтная, яна літаральна адзін і той жа по тыпу софт-трибут у такім сэнсе яна, альбо як яна працуе. Бо я сабе складана уяўляю адначасовы і працяг і маё светапогляд зараз ламаецца ў гэты момант. Я спрабую зразумець. Не ремейк, а ребут? Ну, то бок по типу як софт-трибут такі, альбо інший сусвет. Не, куди ти ляціш? Куди ти ляціш? Зараз я залечу туди, куди не потрібно. Не прямо, але протягує канцовку за Ксардаса у третій годовці. Окей. Добре. Я третю не пройшов, ну я починав її, але не пройшов. Я такий, мені не цікаво. Що цікаво, я почав готику так, та з третьої готики. І потім тільки поспробував першу і другу. Так само така серія, яка... Ну, я говорю, мені з РПГ отримується так, що я починав десь уже тоді, коли люди ведали на кон серії, і там розбиралися в їй. Просто тому що аматорів РПГ було не той капшмат. Навокал. Усе в основному там Counter-Strike, ну, ніякі яшчэ, що там не... Ось, а до таких не заўсёды доходило. Приходилося літаральна ва ўсім гэтым разбираць самому. Ну, абсолютно самому. Без того, каб абмеркаваць гэта з кімсьці ўвогуле. Так, гэта можна сабраць сабою. Добра, забираем. Так, у нас есть 11 хвілін. А корабля яшчэ па грошыках, калі вы можете паглядзець, большую частку корабля мы нават і не пачалі разбіраць. Давайте разбіраць унутры яго. Гэтая цэнтральная частка, калі шчыра, там хоць зразумела, як яго разбіраць. Зараз мы балты гэтыя разрэзы адчэпім і адразу шкло ўсё адправім. Яно пайдзе у нас у плавільню. Ідзі туды. Гэта хутчэй за ўсё так на баржу, цэлая. Дзюна на них полетала зараз. Fuel инжектор. Ты что тут летаешь? Ты уже залечен на барже? Так, залечен на барже. У іх не было правоў на сусвет готыкі, яны засталіся ў выдаўца, але некаторыя намёкі яны пакінулі. Ага, зразумеў. Добра. Бо, як я говорю, з першай готыкі мяне вельмі упэўнівалі, што па ідзі пагуляй у готыку. Ну, ты павінен просто пагуляць у готыку. Готыка чмурэнная. І я ацаніў яе. Вось толькі не тады, калі мне гэта сказалі. Калі мяне амаль не заставлялі гуляць у яе, калі ўсе, ну, там ужо прыйшла хваля па тыпу готыкі, і людзі навокал мяне пачалі аб ёй гаварыць, і я такі паспрабаваў і не, альбо паглядзеў, і мне стало нецікава. Я пагуляў яе значна пазней. Пасля выхаду трэцяй готыкі дзесьці я вярнуўся да першай, і мне хапіла, скажем так, я ўжо мог глядзець на гэта, скажем так, скрозь час. Ну, па тыпу, без жадання нейкай прыгожай графікі, просто ацаніць яе як, ну, скажем так, для твайго асабістага досведу. Вось, разабрацца, ці была яна добрая, ці не. І вось тады я зразумеў, так. Я зразумеў, што гэта вельмі ачмурэнная гульня для свайго часу, са сваімі асабістасцямі і вельмі херовай баявой сістэмай. Просто жудасна, я не ведаю. Ну ладно, не, яна не такая дрэнная, але не вельмі незручная, скажем так, для кіравання. У астатнім все сістэмы гульнявыя, сусвет, вось гэты канфлікты паміж лагерамі, ўсё вельмі файна ў гэтым сэнсе. Так, дастаем гэта і ўсе ў баржу адпраўляем, яны не толькі каб шмат яны каштуюць.
Калі шчыра, можна было бы яшчэ ўнутр забрацца і просто зняць панелі ў караблі. Мне падаецца, тут яшчэ электрычнасці хапае навокал, таму мы трошкі ў небяспецы. Я зараз хернёй займаюся, за якой я магу сам сябе атрымаць праблемы. А я, наадварот, полюбіў баёўку, як звыкся ёй. Вось гэты момант звыкся, я скажу. І ён самы складаны, таму што спачатку складаненька. У асабістасці гэта было, ну, я зноў жа, я говорю пра рэтраспектыву. Я вельмі са спазненнем яе гуляў. Я думаю, ёй вельмі падышла бы, ну, яна экшен РПГ, і потым літаральна пасля яе, ну, не пасля яе выхаду, складана ўжо згадаць, што там выходзіла каля яе, але нават у той час былі лепшыя прыклады баявой сістэмы. Уже ўсё за такога перахода паміж баявымі сістэмамі, там, скажем так, вельмі вялікі кантраст. Ось, калі б яны проста паўтарылі баявую сістэму іншай гульні, я зноў жа не ўзгадаю там і год, і калі, бо эксперыментаў было шмат. Зараз, напрыклад, ёсць такая праблема, скажем так, сучаснага геймдэва, ну, я не лічу, што гэта праблема, але каб не прыдумваць, не вырашаць кожную сваю механіку нанова, і гэта нармальна, я лічу гэта абсалютна нармальным працэсам, што вы не можете сабе дазволіць з нуля прыдумваць нейкія баявыя сістэмы, і ўсё гэта, ну, калі няма неабходнасці, калі гэта не цэнтральная частка вашай гульні, то вы можете літаральна просто паўтарыць тое, што зрабілі, паспяхова зрабілі ў іншай гульне. Тым больш, што гульцы ўжо маюць нейкія чаканні. Вось. І вы можете, калі не паўтарыць, то зрабіць вельмі падобнай. Вось. Я зараз скажу, што да чаго я сваю думку вяду, што зараз баявыя сістэмы у любой экшен РПГ, у баявой сістэме, ну, у экшене, яна амаль заўсёды будзе базавана на, скажем так, на тым, што зроблена ў Dark Souls. Я, скажем так, пакрыху прывесці да гэтага думку. Баявая сістэма будзе падобна на баявую сістэму Dark Souls. Ось, калі Dark Souls, калі яны зрабілі, яна была не падобна ні на што. Зараз я гэтую сістэму бачу, паўсюль. Літаральна, паўсюль. AAA, не AAA, без розніцы. Калі яна адрозніваецца, гэта ўжо незвычайна. Калі баявая сістэма трошкі адчуваецца па-іншаму. Ось. І гэта не тое, каб самая благая рэч. Баявая сістэма, гэта тып баявой сістэмы, дзе ты, скажем так, адказваеш за, ну, гэта па тыпу сістэма адначасова і файтынга, і ўзаемадзеяння, то яна, насамрэч, не самая благая далёкая сістэма. Вось. Нейкія ітэрацыі, вось насамрэч у готыкі гэта ітэрацыя гэтай сістэмы, пакуль яна была не прыведзена ў добры стан. Ну, скажем так, у лепшую версію сябе. Вітаю, Гімон. Гімонкі. Так, давайте кошык здымаць. Самы час. Кожух у нас пойдзе вельмі лёгка. У гэтым караблі самае складанае... Ой, амаль перагрэліся. У гэтым караблі выглядае так, што самае складанае гэта рухавікі здымаць. Нагадваю, мы яшчэ рэактар нават не дасталі. То бок, звычайна я пачынаю ўвогуле свой разбор з таго, што дастаю рэактар. Тут жа ён пойдзе амаль апошнім. Нам трэба гэты кожух увесь зняць, разабраць яго. І толькі тады мы можам падумаць аб тым, каб дастаць адсюль рэактар. Мне падаецца ўсё. Я магу зараз просто ўзяць і літаральна гэты кожух зараз сам самастойна разваліцца, так? Давайте рызыкнем, адправім просто ў гэты кавалак. Ён адчэпіцца? Так, паляцела панель. Так, мне падаецца, я ўсё зняў. Прыгожа. Пярэдні кавалак таксама сюды паляціць. Зараз застанецца толькі ўнутраная частка, і там ужо сам рэактар дастаць будзе не праблемай. На жаль, у нас толькі 3 хвіліны ў гэтай смене засталось, так што хутчэй за ўсё пакінем рэактар на наступную смену.
Запасы паветра скончваюцца. Dioxide can cause damage to Link's equipment. Добра. Падыхаем. Не стукайся. Добра. Welcome to Vintage 9000. Oxygen levels stabilizing. Deposit accepted. Самая чистая смена за увесь час, нічого не згублена. У нас ёсць яшчэ 2,5 хвіліны. Усё магчыма. Мы можам дасягнуць сам... Вось зараз згублена, там 1200. Так. Мы можам усё прадзяўбаць яшчэ. Мы здольныя. Я шчыра веру ў тое, што мы можам дасягнуць чаго заўгодна. Так, вось яна, літаральна ўнутраная частка карабля. Калі з яго кожуху увесь гэты прыгожа паздымаць, то ў яго 2 палубы гэтыя. І ўсё. Ні галеры больше няма. Так, каб рэактар зняць, нам патрэбна падлогу зняць таксама. Давайте падлогу. Чаму у гэтым караблі так прадумана тое, як здымаць, літаральна разбіраць цэнтральную частку? Вось наколькі яна прадумана цэнтральная частка для здыма, так же сама не прадумана, як разбіраць гэтыя рухавікі. Ну, по тыпу, без выбуха я не ведаю, як іх без агня і там яшчэ чагосьці, я не ўпэўнены, як увогуле гэта рабіць. Дызайн, блин. Processing value. Это было павінна быць... Credits awarded. Он павінен высунуцца, так? Это ўся увесь кавалак, это... Не? Там яшчэ яго нешта трымае? Ну так, ён чамусьці не чапіўся. Да ладно, я ж... Ён же бачна, што ён адштурхоўваецца нават. І не ляціш? Збіраешся куды-небудзь сёння, не? Cutter, you got 1 minute left. Мне падаецца, яго трымае яшчэ вось гэтая частка. Так, мне падаецца. Вось тут прыйдзецца. Альбо не трымае. Давайте адрэжам. Вось так. Разрэзалі, добра. Яно павінна зараз адысці, так? Так, паляцела тут, а з гэтага боку такая ж самая халера, так? Так, яно ў гэтым... А не, тут яно асабіста. Альбо не. Не магу зразумець. Ну, я ж бачу, што там святло ёсць. Вывалілася. Так, ты ідзі ў працэсар, калі ласка. 10 секунд засталося. Мінус падлога, і на наступнай смене першае, што робім, гэты рэактар дастаем і адпраўляем на баржу. Зноў нехта тэлефануе. Breaker. You have 1 incoming transmission waiting. Hey, are you all around? Seriously, what is with this guy? I honestly can't tell if he's a sociopath or just incompetent. He's like extremely intimidating. Should we reach out for some support? What kind of support you thinking? А пра чым яны гавораць? Like technical support? No, Ty, the Union. I get why you think you want that. Я вельмі шмат сюжэты прапусціў, каб разумець пра тое, што пра каго яны гавораць. You're talking about bringing the union stuff here? Let me handle it, folks. Please. Я памятаю, што ў іх павінна была праверка нейкая прыляцець і сачыць за імі. Our crew. The Union might help us report this as an official complaint. Maybe mediate a discussion. Wait. I'm gonna take care of y'all. Same as always have, okay? Just go on and get them 40 wings, alright? I'll take care. Тут ёсць сюжэт. Так, ён тут ёсць. Скажем так, ён ідзе бокам, ён гульне зусім не абавязковы, але ўсё ж такі ты адчуваеш нейкую, што ты тут не адзін, скажем так, на станцыі. Гэта хутчэй, я бы сказаў, не варта сканцэнтроўвацца на ім. Вось, ніякай таямніцы тут няма, тут канфлікт паміж працоўнымі і, скажем так, кампаніяй, якая даглядае за імі. Яна вось зараз пакрыху развіваецца, гэтая тэма, але, зноў жа, яна не зусім кудысьці збіраецца ісці. Ну, яна вельмі павольненька, яна і павольна ідзе, і,
Сачыць за ёй не вельмі абавязкова. Калі вам падабаецца просто геймплей, то гэта можна просто забіць на яе. Абсолютно. Так. Можа рухавікі сабе палепшыць? Так, паліва. Каб менш пашкоджанняў было. Не ўпэўнены. Давайте выбухоўку яшчэ паглядзім. Набор. Самаачыстка. Можна нейкае кантроль. Так, дизармінг механізм. Можна здымаць, каб іх можна было здымаць. Памер выбуха. Мінус 50%. Ага. Cut Grade 3. То бок яны літаральна для разрэза і можна знізіць іх не моцы, каб можна было кантраляваць іх лепей. Давайте памер выбуха. Можа яны калі праапгрейджаныя, яны больш карысныя становяцца. Сюжэт тут каб з глузду не з'ехаць. Не, нормально. Сюжэт быў даданы значна пазней, чым сама гульня была зроблена. Ну, па тыпу. Можа быць адразу з рэлізам, але ён хлопцы яны там распрацоўшчыкі не вельмі на ім канцэнтраваліся. Добра, што зрабілі, але мне падаецца тыя, хто былі зацікаўлены ў гульне, нават не цікавіліся гэтым. Ім гэта не абавязкова. Хутчэй як фон працуе. Ну, у нас... ну давайте карабель. Паляпшэнне я забраў, так? Забраў. І гэта я адзінае, што я магу сабе дазволіць. Ну, з маімі пунктамі не вельмі штосьці яшчэ дадам. Ці дадасца у мяне на нейкім пэўным моманце магчымасць разразаць наступны ўзровень. Трэці ўзровень... я так разумею, без выбухоў... толькі выбухоўкай трэці ўзровень рэжацца. Ну, добра, паляцелі. Alright, kids. I want to try something. Back in the 21st century, some of the most successful leaders combined aspects of mysticism into their management style. We're gonna try something called yoga. We'll start with Steiner. Huh? What? Так, гэта Powered Cell, яна выбухне хутчэй за ўсё, калі я буду забіраць. And you're gonna jump. Бо рэактары ўсё яшчэ на месцы. Я думаю, што гэта рэчы будуць звязаныя. Тым больш я не жадаю нешта I'm in the middle of moving a fuel cell. паламаць. No. Паламаць нешта, пакуль рэактар на месцы. Бо выбухне ўсё. Добра, давайте адпраўляем яго. Ён мільён з халеры яшчэ. Да, халера каштуе. У нас вяроўкі скончыліся. Rhodes, I'm drifting! You're not listening, Luke. In through the nose now. It's hot! It's hot! And out through the mouth. No! Help! Clearly not a lot of leadership potential in you, Lou. God. Rhodes, you psychopath! We'll try this again another time, when tempers aren't so high. Там ідзе ты хлопча на станцыі нейкі придуркаваты трошки. Добра, пайшоў рэактар. Это было лёгка, бо мы ўсё расчысцілі. Справа ў тым, што рэактар можа нестабільны, і яго трэба адправіць на баржу як мага хутчэй. У нас няма затрымкі ніякай. Вось. О, блин, сколькі тут смецця. І ўсё. Гэта ўсё туды, туды, туды. Ляці. Добра. О, там яшчэ кавалкі ёсць. Чаму вы туды не адправіліся? Блин, гэта працэсар павінна было пайсці. Халера, ну ладно. Так, ад карабля засталася амаль нічога. Мяне ўсё яшчэ бянтэжыць вось гэтыя трубы. Яны адзначаны жоўтенькім. Наколькі памятаю, гэта значыць, што яны выбухнуць, калі я паспрабую іх з імі нешта зрабіць. І справа яшчэ ў тым, што калі яны выбухнуць, я не магу адсюль забраць паліва. Ну, у мяне няма ніякай тут кнопкі нейкай рычага, які бы гэтым займаўся. Яны проста там знаходзяцца ў такім стане. Дзівосна вельмі.
Усе гэтыя панелі няхай пайдуць. Salvage deposit confirmed. Applying credit. Salvage registered. Transferring credits. Ау. Яна ўсё ж такі небяспечная гэтая электроніка. Salvage deposit registered. Account Што это credited. такое? Ежа? Добра. А што я маю нічога? Што там электрычнасцю ўсё яшчэ б'е? Павінна жа было ўсё прыбрацца. Я так і не знайду, навошта гэтая штука тут. Ну, як прыбраць гэтыя паліўныя трубы. Ну, што я могу сказаць? Давайте тады адрэжам тут... О, яшчэ адзін постер. А, у мяне ёсць такі ўжо. Давайте тады выражам усё, што толькі магчыма, і пакінем гэтыя трубы на самую апошнюю чаргу. Пачнем знізу. Вот это ўсё можна выразаць. Я гаварыў, што цэнтральную частку вельмі лёгка разабраць, дык вось усё акрамя тых труб. Усё зразумела. А як вы... Чаму вас нельга адчапіць? Я, можа, заб'ю і проста ўсё гэта адпраўлю. Так, я не магу проста так адчапіць. Salvage deposit secured. Вы там прыклееныя, альбо што? Як гэта працую? А, яшчэ... Не, пачакайце, я тут... З гэтага боку я ўжо ўсё адрэзаў. Нават калі я адрэжу з іншага боку, то сэнсу ў гэтым няма ніякага, так? Я не разумею. Не, ну павінна адчапіцца. Ніякага тлумачэння іншага ў мяне няма. У меня есть реально моцное ожидание зараз усю электронику забрать и просто ўсё гэта цалкам отправить на баржу. О, не на баржу, на процессор. Credit applied. Блин, альбо... Так, не у плавільню. Глядзіце, не-не-не, нічога не выбухнула. Яно было бяспечна увесь гэты час. Ну, як тебе разгарнуць? Цудоўна. І ўсё... А, вось гэты працэсор павінна пайсці. Ну, добра, давайте тады ўжо разбіраць. Нормально, мы можем разабраць. Без вялікіх праблемаў. Salvage deposit confirmed. Applying credit. Тут нават балтыны з гэтай зрабілі для даха. Ачмураць. Мне патрэбна яго разразаць на кавалкі. Давай, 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 рухайся. Ёсць. Это уся халера павінна у працэсор пайсці, наколькі памятаю, так? Ідзі, калі ласка. Valuable object accepted for processing. Ау. Salvage secured. Account credit applied. Выглядае як усё... А, вось ты павінен у нас у працэсара пайсці, а астатнюю плавільню, правильно? Тебе можна адчапіць неяк? О, ёсць болты. Я ўжо думаў выбухоўку выкарыстаць альбо забіць і проста адразу закінуць усё. Вот это кавалкі запіхаем просто ў ту напрамку.
object processed. Transferring credits. Ну і все, можна, в принципі, не спрабаваць там кожны маленькі кавалачак раздзяліць і просто адправіць усё цалкам у плавільню. Бо там ужо такія не вельмі значныя грошы. Salvage registered. Transferring credits. Valuable object processed. Усё ты, усё ў плавільню. Цалкам. Добра, гэтыя панелі яшчэ ў працэсар запіхнем, бо я там ужо разрэзаў неабходнае. А калі яно ляціць, можа яшчэ і іншыя паспеем адрэзаць. Так, паспяваем, глядзіце. У працэсе пакуль закідваем у адзін, яшчэ падразразаем далей. Оп, далі рады. Processing object. Applying credits to account. Угу, ёсць. І гэта, ў прынцыпе, ўсё. Это конец нашага корабля. На заўтра у нас перамаглі героі 4, герой мяча і магіі. Стратэгія, якая, ну, часткова стратэгія можна назваць. Вось, пакрокавая. І у яе пагуляем. Я, калі шчыра, не усталёўваў, я нешта не прасачыў, як яна пралезла ў нас у топ-3. Я толькі сёння заўважыў. Але цудоўна. Я зараз яе пашукаю, дзе яна ў мяне там ёсць. Я дакладна не буду запускаць яе з дыска, тую ангельскую версію, якую я калісьці набываў 20 год таму. Так што гэтага не будзе, пашукаем, дзе ў мяне яна ёсць. Вось, падрыхтуюся на заўтра тады зараз. Давай, грошыкі, апрацоўвайцеся. Вось, а на сёння я буду скончваць. Добра, пасядзелі. Cutter, if you're fixing to dot the I's and cross the T's, you Хто у got нас about чым 5 займаецца minutes to do зараз? it. We rock. Твіч. Гляджу. Шаграэль у нас зараз гуляе ў Stalker 2. Лепус у Kingdom Come Deliverance, наколькі ведаю, ён скончыў галоўную сюжэтку і зараз пачынае сёння толькі пачынае сюжэт DLC. Ватвака БЛР у Stalker 2, а Якуткі у Sun-Heaven. Давайте вас сёння да Лепуса накірую. Жадаю вам добрага вечара, і мы пабачымся з вами заўтра у героях мяча і магіі. Так, где он? Вось он. Отправляю.